Ну, карацей, на тутацы мы просто записываем выпуск, і як у нас там Так, будзе ну, час, то будзем пытанне. Канешне, мы чакаем усіх, каб яны заходзілі просто да нас у госці. Слухайце, а як там будзе не шмат людзей, так можа придумаем штосьці кшталту гасцевога этого гостя, ну, карацей, там абмярковаем навіну і кагосьці з зала выцягваем там з гэтых 3 чалавек, якія прыйшлі, сажаем за 4-й мікрафон, і хай таксама з намі ўдзельнічае. Ну, ты везі 4-й мікрафон, а там на месте разберемся. Да, з мікрафонамі разберем. Добра. Мы вельмі добра умеем заахвочваць, далучацца да нашых актыўнасцяў. Я не ведаю, ці гэта бок працуе. Ну, я стартануў запіс, як што. Сёння я зрабіў гэта згадзя. Добра. Тады расказвай, як у цябе справы, калі ты стартуеш запісы. Як у мяне справы? Мы бегалі Армагедаран. Карацей, мы бегалі дыстанцыю з перашкодамі у суботу. Я кажу мы, таму што нас было 12 чалавек, у тым ліку Эмілія, яна арганізатарка ўсяго гэтага движу. Ну, ў сэнсе сабраць 12 чалавек, каб мы удзельнічалі. Не Ранмагеддона. Я першы раз у жыцці гэта рабіў. Гэта было так класна. Было холодна, было позна, але было шмат бруду. У сэнсе мы просто коўзаліся па нейкім балоце, усе запэцканыя ў гэтым всём былі. Там гэтае выпрабаванне, трэба і на руках лазаць, і па горках скакаць, і кудысьці залазіць, і канаты, і бегаць. Ну, я баяўся, што там трэба будзе шмат бегчы, 6 кілометраў, а я не бегаю зусім. Але я зразумеў, што там просто бяжыш і адпачываеш, яшчэ лес гэты прыемны, кампанія прыемная, палова каманды. Вось. Таму што другая палова каманды ўсё ведае. Як паслухаеце, я вам буду яшчэ гэта прыгадваць вельмі доўгі час. Вось. Таму вельмі раю. Вельмі раю. І Лёшу настолькі спадабалася, ён хваляваўся за 6 кіламетраў, а потым настолькі спадабалася, што на наступны дзень Лёша першым у чаціку нашым спартовым напісаў, скінуў спасылку на наступны Ранмагеддон і напісаў: ну што, бяжым 12 кіламетраў, што літаральна там праз некалькі месяцаў. Ну і, канешне, мы былі вельмі гучнымі, таму што аббягалі гэты стаў праз лес і там вельмі доўга спявалі беларускія песні. Вось, Лёша завадзіў. Было класна. Круто. Зайздрошчу вам, канешне. Прыязджай. Ну, а я сумаваў на Мальце. Сумаваў ён на Мальце. І думаў зараз бы пабегаць з беларусамі з перашкодамі. Па брудзе. Па брудзе, так, але ўжо ладно. Неяк там правёў час. Карацей, Мальта крутая. Быў другі раз, раю ўсім. Але не ў сезон. Дорага? Няма чаго рабіць. Да не, недорага, нормально. Як паўсюль. Недорага для айцішніка гэта колькі? Ну, залежыць, ну што, ну квіткі я знайшоў загадзя даволі танныя на месцы, глядзіш, што ты еш, глядзіш, дзе ты спыняешся. Не, ну глядзі, як кажуць Мальта, адразу падаецца, што трэба там нырку прадаць, і тады можна на Мальту адзін зганяць. Ну, некалькі тысяч даляраў мінімум на тыдзень. Не кажуць? Не, калі табе не патрэбны нейкі шык, зразумела, што можна і за некалькі тысячаў з'ездзіць. Я ездзіў нашмат танней, і мне таксама спадабалася. Ездзіў на машыне з гэтым стырном з правага боку. Ты за стырном хадзіў? На такой машыне? І як табе? Ужо не першы раз. Ну, прикольно. Страшна? Ну, першыя там, не ведаю, першыя паўгадзіны вельмі незручна. Выязджаў не на сваю полосу? Не. Ну, бо ўжо не першы раз. Калі першы раз калісьці яшчэ рабіў так, было супер незвычна, але цяпер нармальна. Мальта. Мальта гэта далёка наогул, ребята? Это пад Сіцыліяй адразу, там 8 км. Пад Сіцыліяй. То пад каблуком недзе там. Пад абцасам. Пад башмаком, пад абцасам. Пад абцас. Так ты пад абцаснікам быў цэлы, колькі там некалькі. Так. Па-беларуску нібыта кажуць пад спадніцай, так, нешта там. Пад спадніцай? Пад спадніцай гэта нешта іншае. Можа, гэта ў іншым кантэксце кажуць. Не ведаю. Дарэчы, спадніца і сукенка. Ладно, напішыце ў каментарях. Спадніца гэта вось палова, а сукенка гэта цэлы. Ну, мне там давайте кожны сам вырашу, дзе яму быць, пад абцасам ці пад спадніцай. Давайте, каб у кожнага мужчыны быў выбар, я згодны. Эмілія, ты що там? Усміхаєшся, неяк загадкова вельмі. А нам, вось, дарэчы, як вы больш дасведчаныя,
ребяты у гэтых справах чым? падкаставых. Калі у справах падкаставых, а не падабцасных. А я не соромлюсь, але окей. Так. Не веду, не, так я табой ганаруся. Калі у мяне няма настрою, то мне трэба рабіць выгляд, што ён у мяне ёсць? Тому калі мы падкаст записываем, то як прынята? Можаш таксічыць, можаш просто челесамі нас закидваць і ну гэта файна таксама. Прывядзе новую публіку до нас, ты до нас прыйдуць. Ім такое падабаецца. Ты думаешь, калі я у не вельмі вясёлым настрою, то мне хочацца кагосьці закидваць челесамі? Так не працуе. Не, я думаю, Эмілія, тут safe space, можаш быць такой, якая ты ёсць, мы тебе прымаем, акцэптуем любой, таму просто толькі бліжэй да мікрафону кажы. Так, адзінае, што, калі ласка, кажы бліжэй да мікрафону. І не храпі ў яго, як што. Так, дарэчы, я хочу спаць. Я спала. Вось, Евген, я абрадавалася, калі ты напісаў, што будзеш пазней сёння, распачнем пазней, бо я думала, я будильнік паставіла, я адвяла сабе 20 хвілін просто каб паспаць, бо я засынала. І потым ты напісаў, што яшчэ трошачку пазней будзеш, я такая думаю, у мяне ёсць яшчэ там 10 хвілінак лішніх. Я абрадавалася. А потым мне сапсаваў настрой секунд, которага я пабачыла насупраць у акно. Так. Карацей, насупраць будуюць дом вялікі, і будоўля вось адбываецца проста на вачах, там ходзяць будаўнікі, і я на другім паверсе, і гэта таксама прыкладна на ўзроўні другога паверха. Я ўсё бачу, што там адбываецца, яны, напэўна, не бачаць, што я за акном тут сяжу і часамі назіраю. І вось мужык на другім паверсе недабудаванага дома, будаўнік, проста зайшоў у кут і пасікаў. Вось, я такая, ну, як? То бок гэта... Чакай, у твой бок, ён твой бок сік, ну, у кут, там нічога бачна не было, нормально, ну, упітаецца, потым дажджом змыецца, все. Так не, ну так не павінна быць, гэта непрыемна, непрыгожа. Ну, а куды ему ісці? Там туалета няма, на вуліцы таксама не пасікаць, напэўна, ну, куды? Да вас ісці? Таксама неяк так, у мае кветкі ісці. Ну, ты бо не схадзіў за гэта, дзякуй. Да не, ну, ладно, гэта не... Ну, гэта ж не кот, гэта ж не кот. Чалавечае не ваняе, напэўна, аміяком. Добра, ребята, а на гэтай ноце мы з вами пачынаем. Двадцать 24-й, о боже мой, выпуск подкаста «Каласы пацярпом шаі». Подкаста, дзе мы абмяркоўваем навіны света шаі за апошнія 2 тыдні. Які мы старанна збіраем. Таксама мы заўсёды вельмі добра разганяем, каб вам не было сумна у вашых слухаўках. З вами сёння... Спадзяюся, вы не елі ў гэты час. З вами сёння Женя, Лёша і Эмілія. Іху! Ей. Вельмі добра. А мы пачынаем. Так, у нас сёння павольны выпуск, бо ўсе стаміліся. Сёння амаль сярэдзіна тыдня. Таму давайте пачынаць. Давайте. А пачнем мы з паўднёвай Афрыкі. Паўднёвай Афрыкі. Так. Як не дзіўна. Там вясёлая навіна. Паўднёвая Афрыка адклікае праект палітыкі ў галіне штучнага інтэлекту за фальшывых цытат. Таму што яны гэты праект стваралі са штучным інтэлектам. То бок яны стваралі праект палітыкі ў галіне штучнага інтэлекту з дапамогай штучнага інтэлекту, і нават ты не праверылі спасылкі, таму... Не, ну інтэнцыя, як гэта кажуць, intention, як намер, так, намер добры. Але не якусь выкананне так сабе. Не, ну, як быццам бы чакана. І вось у выніку міністр сувязі і лічбавых тэхналогій пацвердзіў, што ўнутраная праверка выявіла фіктыўныя крыніцы і назваў гэта не проста тэхнічнай памылкай, а збоем, які падарваў давер да ўсяго праекта палітыкі. І у выніку, канешне, яго знялі з распрацоўкі і з абмеркавання і будуць, напэўна, ствараць новы, не ведаю. На разгляд грамадскасці яго не выносілі. Ну і вось на гэтым усё скончылася. Слухайце, а можа... Я ж тупы у шмат такіх пытаннях. Я тут пайшоў паглядзець, што там за паўднёвая Афрыка такая.
Ну, для мяне ж ведаеце, Татуль паўднёвая пачаў, Афрыка так? гэта вось кантынент Афрыка і вось паўднёвая гэта ўсё паўднёвая Афрыка, але ну не так не гэта краіна, в этой краіне там 60 з чымсьці мільёнаў чалавек і ў іх афіцыяльных моваў ёсць асобны артыкул на Вікіпедыі пра афіцыйныя мовы паўднёвай Афрыкі. 1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 12 афіцыйных моў. Можа быць, яны проста не разабраліся на якой мове. Лёш, То ўсё было згенеравана. калі ласка. Да, гэта просто нейкі, ведаеш. Я думаў, ты просто хочаш нам факт Аксесуар. цікавы распавесці ў гэтым падкасці. Не, ну, агулам, ну, пагадзіцеся, хто не робіць памылак? Ну, хацелі зрабіць цікавы канцэпт, хацелі падумаць, як бы, над Так, а ў палітыкай чым шаі. канцэпт? Увогуле, ну, глядзі, не, ну, мне падаецца, гэта вельмі важна. Як краіна падумаць, як вы будзеце выкарыстоўваць шаі. Ну, але ж краіна не падумала, Праверце яны- тады то, што вы Ну, ствараеце. Яны ж аддалі гэта просто шаі. Ну гэта ж абздура, гэта як я не ведаю, папрасіць хакераў, каб яны праверылі бяспеку вашай кампаніі на тое, што яны не змогуць яе атакаваць. Ось. Не, ну я думаю, што можа просто трошки перабольшылі ў выкарыстанні шаі. Альбо, ведаеце, знанялі нейкую кампанію, якая для іх гэта зрабіла, але зрабіла неякасна. Я хутчэй хачу сказаць, што не так шмат краін, прынамсі я не ведаю, ось спрабуе збудаваць план, як шаі будзе выкарыстоўвацца агулам у краіне, так? Не ведаю, можа вы Пачакай, чулі пра сур'ёзна, нешта не так такое? шмат краін? Ну, А ты да. чула? Ну, такі кожная краіна. Дзень добры. У нас AI-акт у Еўропе, у ЗША, А па экшн-план. краінах? ЗША, Британія. Ну, ладно, Британія, Британія, ЗША, ну ЗША. Ну, ЗША, але скандал. ЗША, блін, это трошки это так себе прыклад у сэнсе таго, што, канешне, ЗША бо яны першыя ў свеце з па шаі. А па-за ЗША ніяк не асабліва. Так, мы чулі Мы пра ж з вамі нейкіх шаі міністраў, так, мы ну. чулі нешта такое, але нейкага пляну я б вельмі хацеў, каб у Нідерландах быў нейкі сур'ёзна плян. Што мы робім з шаі, як мы спрабуем, ад каго мы залежым, ад каго мы хочам быць залежнымі ў сэнсе шаі. Ці мы будуем А ты свае б хацеў, ўласныя каб гэты нейкія план быў магутныя- з фіктыўнымі спасылкамі? Не хацеў бы. Я кажу, што гэта так сабе выкананне таго, што зрабілі ў пар, але ну, Але малайцы, што захацелі як-небудзь падумаць, як я хутчэй рэгуляваць пра гэта. шаі. так, я хутчэй А вы не думаеце, што гэта просто распіл чарговы быў? Ой, шаі з'явіўся, давайте грошы возьмем, зробім, а потым аказалася, што грошы ўзялі, а зрабілі не яны, а шаі, патрацілі 20 баксаў на падпіску, а 20 мільёнаў сабе забралі, а трэба ж неяк гэта тлумачыць 64 мільёнам жыхароў. Ось яны сказалі, што ў нас такі план, аказваецца, быў, мы А такія вы не малайцы, думаеце, такая што они краіна. хацелі просто не выглядаць адсталымі? І таму Не, гэта Паўднёвая просто- Афрыка даволі развітая краіна, наколькі я ведаю. Яна адна з самых тэхналагічна развітых у Афрыцы, ну, прынамсі, на сярэднім узроўні светавым гэта... Але ў галіне шаі рэгулявання. Не, мне падаецца, што ніхто ад іх гэтага не патрабаваў, калі шчыра. Вось калі я думаю пра шаі, пра ўвогуле пра гонку, так, пра развіццё, я неяк апошняе, пра што я думаю, но можа перад апошняе, гэта Паўднёвая Афрыка. Вось таму я думаю, гэта іх уласная ініцыятыва. Яны такія, вось мы хочам нешта з гэтым зрабіць, але ну зрабілі і як зрабілі. Пачытаць бы гэты праект, цікава, што там шаім Ну нагенерыла. ўсё, яго ўжо знялі зараз. Ужо не даведаемся. А ты просто спытай чат GPT бясплатны, тыпу, зрабі мне прям для Паўднёвай Афрыкі, да пачытай. Не, ну так, цікава, конечно, як ты нейкі чувак ці чувіха, конечно, гэта прыпіхва, але ладно, окей. Карацей, такіх анекдатычных сітуацый, думаю, будзе больш. Вось, таму будзем сачыць. Але, як для мяне, гэта, наадварот, добры знак, што нешта ў гэтым кірунку ідзе. Ты просто сёння ў добрым настроі. Ага, окей. Табе нікога не хочацца звальняць, ты паспеў паесці, напэўна, і таму Не ты такі паспеў, будзеш- дарэчы. А я паспеў. Але ўсё яшчэ ў добрым настроі, ты права. Добра. З Паўднёвай Афрыканскай Рэспублікай разабраліся, ну, ці прынамсі пасмяяліся з іх, але па-добраму ідзем далей. Хто б смяяўся, ну, беларусы сядзяць. Ладно, Ну. давайте про Вяртаемся сур'ёзна. ў нашу любімую Амерыку. Наш любимый. Не. А што ты? Ага. А што я? У Амерыцы там капец. Памятаеце, была гісторыя, як кампанія Антропік адмовілася з Пентагонам працаваць, таму што іх там хацелі ввогуле, вымусіць зрабіць рабіць што там для забойства людзей. Так, там было два пункта. Вось гэтае вось сачэнне за людзьмі і аўтаномная зброя.
і аўтаномная зброя. І Антропік адмовілася, і там пачаліся вось гэты прэсінг на Антропік і дагэтуль. Supply chain risk, то это іх зрабілі тыпу як кампанія, якая можа перашкодзіць. Не рэкамендаваная да ўжывання ў крытычнай інфраструктуры, у тым ліку ў дзяржаўнай. Вось Антропік праз гэта пакутуе. Але Пентагон не спыніўся. Пентагон пайшоў да іншых гульцоў там шмат. І што вы думаеце? Кампанія Google, кампанія OpenAI, кампанія XAI, кампанія Microsoft, кампанія Nvidia, кампанія AWS, ён же Amazon, усе пагадзіліся працаваць з Пентагонам. І кажуць, што як бы ў самім тэксце пагаднення няма напрамкі ўзгадвання гэтых двух пунктаў, праз якія адмовіліся працаваць Антропікі з Пентагонам, но там і ёсць такі пунктик, які кажа, шчыра кажучы, што мы ўсё можам рабіць з вашай тэхналогіі, вы на гэта падпісваецеся. Вось. Таму з гэтага пункту гледжання Антропіку яшчэ дадаецца шмат пунктаў у карму. Прынамсі, пакуль што мы не ведаем. Я думаю, Антропік таксама хутка можа зламацца і пайсці пад Пентагон, бо гэта ўсё ж такі дзяржаўная бяспечная кампанія, якая працуе з бяспекай. Гэта вам не гульня. У адказ на ўсё гэта кампанія Google, дарэч, не кампанія Google, а супрацоўнікі брытанскага падраздзялення кампаніі Google, дакладней, DeepMind кампанія, якая робіць найбольшую колькасць адкрыццёў навуковых, у якой Дэміс Хасабіс, любімы Евгена хлопец. Конечно. Ну, агулам, дзе нарадзіўся і расце Gemini, месца, дзе так. Дык вось супрацоўнікі DeepMind сказалі, што нам гэта не падабаецца, тое, што наша кампанія пагаднілася. Нам не падабаецца тое, што праз гэты праект наша кампанія становіцца кампанія, якая падтрымлівае вайну ў Газе, якая падтрымлівае удзел у праектах ваенных. І таму мы ствараем прафсаюз. Яны ствараюць прафсаюз, уже стварылі, і сказалі, што будуць разглядаць забастоўку, даследчая забастоўка, то бок будуць адмаўляцца працаваць над паляпшэннямі Gemini пры захаванні вось гэтых усіх стасункаў з Пентагонам і пры уздзеянні на ваенныя канфлікты. Таму сочым за гэтым, глядзім, да чаго гэтая забастоўка прывядзе, як яна адбудзецца. Добра, што хоць у кагосьці засталіся яйкі яшчэ ў гэтым свеце, калі шчыра. Вы так слухаеш, ведаеце, ўжо нібыта ўсе... Ты калі пачынаў навіну расказваць, так, я думаю, все прагнуліся, так? Але у кагосьці яшчэ ёсць сіла і аргументы, як супрацьстаяць. Ну, ведаеш, справа ў тым, што яйкі ёсць у іх толькі праз тое, што яны жывуць праз акіян у Великабрытаніі. І гэта можа прывесці, напрыклад, да таго, што... Так. Можа прывесці, напрыклад, да таго, што DeepMind наогул адасобіцца ад Google, хто ведае. Скажу, што ўсё, давайте будзем мы тут свой шыі рабіць і дапамагаць, не ведаю, еўразвязу ці вось свайму кантыненту. Ну так, цікава, конечно. А глядзіце, вось гэта фармулёўка для любых законных дзяржаўных мэт. А там же няма, там законная дзяржаўная мэта, гэта вайна ў Іране, ведаеш, там вось такія... Просто гэта вельмі... Сочка за людзьмі, таксама за амерыканцамі, таксама законныя мэты могуць быць у выпадку, як гэтыя амерыканцы, напрыклад, у вышуку. Ну, да ўсё можна падагнаць пад законную мэту. Абсолютно. Так, праз гэта небяспечна для нашай дзяржавы, так і праз гэта можна рабіць увогуле все, што ўздумаецца. Цікава. Дзякую, Лёш, за гэтую насамрэч навіну. Google DeepMind, я часам забываюся, што яны насамрэч у Лондоне, так, што яны могуць вось гэтым таксама трошкі гуляцца. У тым сэнсе, што так, яны частка Google, вядома, так, але факт паказаць, што яны супраць, гэта цікава. Яшчэ цікавостка, пакуль яна ўвогуле не пра Пентагон, але яна пра Google. Карацей, моя сястра, яна жыве ў Польшчы, яна атрымала запрашэнне як бы на курс ад Google, ён называецца «Умейтносці jutра». Тыпу магчымасці заўтра, нешта такого кшталту. Карацей, тыпу Google... Так, наступнага дня. Google з нейкай польскай кампаніі зрабілі разам курс агулам пра штучны інтэлект, але з усімі прыкладамі у Gemini. Ну, вядома, так, бо рабілі разам з Google. І я раблю яго паралельна з маёй сястрой, то бок яна мне дала таксама доступ. Я вам хочу сказаць, я ніколі дагэтуль не карыстаўся асабліва Gemini, так, бо у меня спачатку ад працы была ChatGPT падпіска, потым мы перайшлі на Claude, і неяк вось я так ніколі мне не было чаму б карыстацца Gemini,
А вось апошнімі днямі я па вечарах гэта раблю і насамрэч не дрэнны прадукт, калі шчыра. Ён можа шмат, я не ведаю, я не карыстаўся іх мадэлямі для кодынга, так то бок мы выкарыстоўваем там мадэлі Claude на працы, але у сэнсе ўсё па-за гэтым вельмі добры прадукт. Що ти здзіўляешся? Я ж тут кожны выпуск распавядаю, які... Ну так, але мы неяк кажам все роўна, што неяк Google все даганяе. Так? Ну, у нас нават было, падаецца, у папярэднім выпуску мы казалі, што Google трошкі зноў губляе пазіцыі, так? Што вось ён зноў трошкі Давай я патлумачу, можа хтосьці таксама так лічыць. Вось як разглядаць кампаніі, якія шаі біатлон. Все мы біатлон любім, вось Беларусь. Абажаю я. У біатлоне як бывае? Ну, не ведаю. Вось бягуць беларускі спорт, так. Бягуць 3 прызёры да фінішу. Вось яны літаральна бягуць першы ад другога там 2 метры, другі ад трэцяга, 10 метраў, 15 максімум. Іх здымае камера на фінішы. Мы бачым, што вось першае, другое месца дакладна зараз будзе спаборніцтва, і трэцяе адразу таксама бачна, але ўжо гэта дакладна трэцяе. Вось яны прыбягаюць, а потым праходзіць хвіліна, як не дзве. І пасля гэтага мы ўжо бачым 4-го, 5-го, 6-го, 7-го. Тое ж самае тутака. То бок у нас ёсць 3 лідары, яны вельмі моцна адрываюцца ад усіх астатніх, вельмі моцна. Але вось паміж імі там адносна іх ёсць, канешне, нейкая дыстанцыя. Але як параўноўваць з усімі іншымі гульцамі, то і Google, і OpenAI, Anthropic, яны ўсе прыкладна на адным і тым жа ўзроўні. Так, але ці мы можам гэта сказаць пра кодынг? Напэўна, не. Там ужо Google вельмі далёк, правда? Не вельмі, але далей, чым у агульных задачах. Усім астатнім, окей, добра. Так. Ну, вось такая была нататка. Таксама вам, калі вы ў Польшчы, вось такі курс ументнасці Ютра. А раскажы караценька, можа, проста чыста практычна, як туды можна, напрыклад, трапіць, альбо гэта дае нейкую кар'ерную добрую магчымасць, і там можна неяк... Не, кар'ернай магчымасці, напэўна, не, але гэта сапраўды глыбокі курс па шаі, ён пачынаецца з самай базы і ідзе даволі глыбока. Вось, я не ведаю, ці можна туды яшчэ патрапіць, але сястра просто запоўніла анкету, напісала, чаму ей гэта цікава, чаму яна хоча быць там і атрымала доступ. Вось, то бок, там ёсць некалькі вебінараў онлайн, а все астатняе ўжо перадзапісаныя курсы, і ты просто глядзіш, але сапраўды якасць вельмі добрая, я ў захапленні. Дарэчы, таксама, пакуль мы ўжо на гэтым топіку, адзін з топікаў курса быў гэтая польская мадэль Белік, про якую мы калісьці ўзгадвалі, падаецца, у нашым падкасці. Вось так, Белік — это open-source, насамрэч, мадэль. І я ў сваім жыцці першы раз спампаваў яе сабе. Праз LM Studio яе можна знайсці там, спампаваць, і з ёй можна паразмаўляць. Там ёсць рознага памеру гэтыя мадэлі, скажем так, з рознай колькасцю параметраў. Вось, і вельмі цікава з ёй можна на польскай мове размаўляць. Яна цяпер ужо таксама можа размаўляць на некалькіх мовах. Вось, але лепш за ўсё на... Як тебе спадабалася з лакальнай мадэлькай працаваць? Так, насамрэч, даволі прыкольна. Зразумела, што ўзровень, канешне, і гэта называецца SLM, Small Language Model, так, то бок маленькая моўная мадэль, так. Так. Вось, але, то бок, вельмі цікава. Для мяне гэта нешта новае. Я чуў шмат, і мы тут расказвалі шмат так пра мадэлі, якія можна спампаваць лакальна. Той же DeepSeek, там некаторыя опцыі, так, GPT ёсць, і так далей. Вось, але я першы раз паспрабаваў, таму калі вам, нашым слухачам, вы жывяце ў Польшчы, вы працуеце з польскай мовай, і вам патрэбныя лакальныя мадэлі, гэта больш пра прыватнасць, гэта пра тое, што вашыя дадзеныя не ідуць нікуды, ні на які сервер, гэта пра... Не ведаю, калі вы ў цягніку едзеце, у вас няма доступу да інтэрнэту, вось, то раю паспрабаваць. А польская мадэль называецца Белік? Белік, так. Тебе заплацілі за рэкламу? Ад беларусаў хочаш, не? На шчасце, не на шчасце, на жаль, не. Вось, Белік.ai, реально, я просто люблю, калі, ведаеце, вось таксама краіна, як краіна, так, то бок там таксама ёсць дафінансаванне, мне падаецца, з скарбу панства. З Беларусі, напэўна. Белік.ai, сапраўды ёсць. Бие лайк. Вось. І, карацей, вельмі цікавы досвед з лакальнымі мадэлямі. Ніколі да гэта не працаваў. Эмілька, а табе было цікава запусціць мадэль на кампе, вось, нейрасетачку на кампе з ёй папрацаваць, ці не? Мне просто... Я зараз пытаюся, таму што я думаю, а можа запісаць відос, вось як проста без ведаў там тэхнічных зусім запусціць гэтыя мадэлі і паспрабаваць. Прабачце, мне не цікава. Всё, не будзем записывать, значит.
Напишите А ў ты цяпер каментарах да вось зараз падчас подкасту зараз открывай напишите ў каментарах ты мне завтра спытай мне завтра будзе іншы настрой на Беліка адказ у тебя адказ твой слушны і я тут можа нават разагнаўся ну просто ёсць такая мулька што ўсе гэтыя лакальныя мадэлі ну толькі тэхнагікам пакуль што патрэбныя а звычайныя карыстальнікі ну заплоціць там $20 ці просто пойдуць у бясплатны аккаунт чату GPT Квена і будуць атрымліваць лепшыя вынікі чым любая адкрытая мадэль табе дасць на кампе разумееш так і не вось я вам дам прыклад і я спадзяюся што моя сястра не будзе на мяне злавацца праз гэта яна зараз піша магістэрку так то бок яна сканчыла універсітэт у гэтым годзе і іх будуць правяраць на плагіят так ну і зразумела што некаторыя дадзеныя гэтыя мадэлі яны ну карацей мне падаецца што калі выкарыстоўваць лакальную мадэль то потым будзе неяк складаней праверыць на плагіят ці гэта ты вельмі моцна памыляеш наадварот будзе нашмат прасцей праверыць на плагіят бо гэтыя мадэлі яны нашмат больш глупыя так вось і праз гэта яны просто будуць ну не так скрываць хаваць тое што яны цытуюць Окей добра тады мы можам выкарыстоўваць напрыклад Белік з пачуцця патрыятычнага напрыклад просто таму што назва добрая так не ну і там патрымаць напрыклад таму што гэта польская таму што мы жывем у Польшчы мы там у тым ліку і чалавек які ствараў то бок там быў сузаснавальнік гэтага агулам праекта так не толькі мадэлі распавядаў пра гэта все ён кажа што калі вам трэба рабіць нешта ведаеце сфокусаванае на польскую культуру традыцыі то няма нічога лепш чым Белік бо яна была спецыяльна это называется файн-тюн так я не ведаю як это так яна зроблена на Мінатроне ладно я пашоў паглядзець так яны просто яны да вучылі уже мадэль якая існавала да гэтага ну ладно А хто стварыў папярэднюю мадэль якая існавала Мінітрон гэта хутчэй за ўсё быў NVIDIA проект NVIDIA ну карацей не важна мы вам прынеслі яшчэ таксама некалькі цікавостак так то бок калі вы раптам думаеце што лакальныя мадэлі гэта вельмі складана трэба пісаць кодкавых запусціць не ўжо все гэта робіцца просто 3 клікі і ў гэтым LM-студыю які вы запусціце там жа вы будете размаўляць з этой мадэллю вельмі цікавы досвед я не ведаю я можа кудысьці далей гэта развіну потым прынясу падкаст як мы гэта напішыце ў каментарах ці трэба вам больш інфармацыі про то як запускаць гэтыя мадэлі мы Лёша все зробіць ідзем далей праца у нас наступны не было у нас сёння каўшчыны але накідалі давайте праца у Кітаі адбыўся цікавы прэцэдэнт кітайскі суд пастанавіў што кампаніі не могуць звальняць супрацоўнікаў праз штучны інтэлект то бок нельга просто так узяць і звольніць чалавека таму што вось шаі нібыта больш эфектыўны. Справа адбылася ў Ханчжоу. Там тэхкампанія вырашыла, што якасць працы па праверцы адказаў мадэлі можна цалкам перакласці на шаі. Яны панізілі супрацоўніка ў пасадзе, дакладней прапанавалі яму там іншую пасаду крышку, горшую, меншы заробак, прыкладна на 40%. Ён адмовіўся. І яго звольнілі. Суд прызнаў, што такая рэарганізацыя гэта свядомае рашэнне бізнесу, а не пераадольная абставіна ці цяжкае фінансавае становішча. Таму звальненне было незаконным. І гэта ўжо другі раз, таму што першы раз адбыўся хіба ў Пекіне, калі кітайскі суд стаў на бок звольненага. Вось. І як бы файна, не? Я просто яшчэ думала, прычына ж не таму, што яны так дбаюць пра людзей, пра іх дабрабыты і так далей. Пра бабкі. Хаатычна пачнецца замена супрацоўнікаў штучным інтэлектам, ну просто так гэта нейкі хаос. А тут нібыта бізнесы павінны шукаць нейкія іншыя рашэнні, крышку больш складаныя, чым проста звальняць супрацоўніка, таму што шаі працуе эфектыўней. Вось! Сацыялістычная гэтая працуе думка апошняе што я думаў ты скажаш
Не, ну сапраўды, глядзіце, мы ж абмяркоўвалі з вами навіны, што ў Кітаі там і кляўзы, даносы, карацей, пісалі на сваіх супрацоўнікаў людзі і замянялі іх штучным інтэлектам, каб паказаць, што так. алічбоўвалі, так, усё гэта рабілі. Таму класна, што суд гэтыя вырашэнні вынесе. Я толькі не ведаю, ці ў Кітаі гэта судовая сістэма, яна прэцэдэнтная ці не прэцэдэнтная, бо як не, то гэта не вельмі моцна дапаможа іншым супрацоўнікам, якіх звольняць па тых жа прычынах. Яна камуністычная, Лёша, лялкі. Як ведаеш, як карта ляжа. Але хто б думаў, што ў Кітаі вось так будзе працаваць? Не, але гэта вельмі цікава. І мне цікава падумаць, чаму. Ці гэта можа быць таму, што калі мы звольнім шмат людзей, то мы насамрэч зробім эканоміцы горш, бо ў нас будзе вышэй беспрацоўе, менш людзей будуць, не ведаю, набываць тавары і так далей, і так далей. Вось. Не, ну, ведаеш, тут суд быў. Суд просто гэта ўсё фармальна па законе паглядзеў, вырашыў. Там няма ніякіх сакрытых, схаваных намераў. Суд сказаў, што гэта просто было незаконна па трудовому гэтаму кодексу іхняму, там так рабіць нельга. Ну, але будуць шукаць іншыя, я думаю, кампаніі будуць шукаць іншыя нагоды, як звальняць супрацоўнікаў, просто пры гэтым не будуць казаць, што гэта праз шаі адбылося. Ну так, ведаеце, што таксама у Амерыцы так адбываецца толькі наадварот. Так кажуць, што праз шаі так звальняем, а насамрэч звальняюць праз тое, што падчас ковіду просто нанялі вельмі шмат людзей. І я чытаў некалькі такіх навінаў, так што насамрэч так кажуць, што просто падтрымліваць бурбалку шаі, так, каб эканоміка, каб все выкладзеныя туды грошы, яны як бы раслі, а не памяншаліся. Вось, таму кампаніі выкарыстоўваюць, што шаі настолькі добры, што ўжо змяняе нам. Паедзем у Кітай жыць? Кітай? Ну, давай. Але глядзіце, які чалавек малайчыны, ён ж мог пагадзіцца так проста прыняць гэтую прапанову паніжэнню пасадзе і меншы заробак і працаваць неяк. Ён адмовіўся, пайшоў судзіцца. Можа, гэта яшчэ, дарэчы, звязана з культурай працы ў Кітаі. Я чуў, што прыватнасць не ў Кітаі, у Японіі вельмі вялікі культ працы на адну кампанію ўсё жыццё, і там паніжэнне ці звальненне гэта літаральна там, я думаю, тебе будуць потым гнабіць за гэта і казаць, што ты чалавек не варты. Можа, у Кітаі штосьці падобнае, і таму усе так трымаюцца. Я думаю, агулам у Кітаі просто канкурэнцыя гіганцкая, просто колькі там людзей. І таму, калі цябе звальняюць, то трэба, будзе шукаць працу, і гэта непроста. І добра, што людзі змагаюцца за свае правы, за свае працоўныя месцы таксама. То бок кампаніям просто будзе цяжэй, і файна, што ім трэба шукаць больш нейкія прычыны, чаму трэба чалавека звольніць. То бок трэба даказаць, што гэта сапраўды нейкая патрэба, а не таму, што... Так, а не проста так. А хочаце паслухаць мой, мы калісьці гэта называлі попа-боль? Карацей, як працуе... Прабачце. Я гэта сказаў, каб Эмілія усміхнулася. Як працуе сістэма ў Нідерландах працоўная? Тут ёсць, напэўна, такое ёсць у Польшчы таксама, тут ёсць выгаранне. Так што можна пайсці ў адпачынак па выгаранні. Я не ведаю, ці ёсць такое ў Польшчы, як гэта працуе у вас? У вас там і жыць можна без шлюбу, я ведаю. Можна жыць без шлюбу, так. І аднаполымі бракамі. Можна, так сам. Вось, і я вам хочу сказаць, што гэта, канешне, вельмі файна і вельмі крута, але калі гэта пачынаюць аб'юзіць, гэта прям непрыемна. То бок чалавек, насамрэч, можа проста знікнуць умоўна, вось заўтра сказаць, все, мне херова, так, на мяне ціснулі, я стаміўся і все, і пайсці так пачаць всю гэтую працэдуру пра, як бы там ёсць такі спецыяльны доктар, які працуе на кампанію, так, вось ён ідзе да гэтага доктара, яму даюць там адно скіраванне, іншы, ну, карацей, чалавек знікае там на паўгады, пры гэтым вы плаціце яму заробак, бо ён хварэе, так, ён не проста. А цябе гэта турбуе, таму што ты менеджер, ты з гэтым сутыкаўся, і гэта твой боль, бо табе трэба было з гэтым... Так. Я просто я не тое, каб супраць гэтага, але я хочу просто сам так зрабіць, ну зрабі сам так, скажу, вы задзяўбалі там 12 чалавек на 4 за год. Я добра себя адчуваю, на шчасце, ніколі не выгараў, але агулам, канешне, гэта вельмі класна. Але пачкай, ты можаш прабач, ты можаш выгараць ад гэтай сітуацыі. Тэарэтычна магу, так. Ну вось.
але канешне, ну ладно, гэта цікава, вось як по-рознаму гэта працуе ў розных краінах, так што ў Амерыцы можна звольніць нас заўтра, так сказаць, сёння все, ты звольнены, заўтра ўжо не выходзіш, толькі прыносіш ноут. А тут можна год, паўтара, падаецца, гады можна максімум быць вось на гэтым. Уражвае. Ну. Але ў Польшчы также у мяне сяброўка гэтым скарысталася. Сяброўка полька, таму, напэўна, я магу распавесці. Неважна. Ну, Карацей, яна гэтым... Добра, абыдземся без нумара дакумента. Яна гэтым скарысталася і, напэўна, месяцаў 5 не працавала. Пайшла ў мацоўню, а нібыта яе там не павінна быць. Ну, вось з таго, што яна мне распавядала. І сустрэла ў мацоўні сваю HR і сказала, што было вельмі няёмка. І гэта небяспечная гісторыя, таму што HR таксама можа там, куды трэба перадаць звесткі, потым з ЗУСа... Можа, яна з дэпрэсіі праз мацоўню выходзіла. Ну, хай дакажуць. Так, я вось таксама пра гэта думала, што наадварот жа мацоўніна дапамагае і гэтак далей, але нібыта не, гэта было... Слухай, а можа, яна з працы зайшла, таму што сказала, што цяжарная была, не? А тут прыходзіць праз 5 месяцаў мацоўню, там ўсё нармальна, прэсік, 6 кубікаў. А ты думаеш, цяжарныя ідуць у дэкрэт на там другім месяцы? Не ведаю. Добра, мы сёння шмат сыходзім з тэмаў, але таксама праз мяне, але давайце ісці далей. У нас тут все... Лёша кожны падкаст нам расказвае, колькі яшчэ 1000 супрацоўнікаў скарацілі дзе ў свеце. Не, гэтая навіна просто вельмі добра б'ецца, цікавым чынам б'ецца з папярэдняй. Як Кітай людзей забяспечвае працы, забяспечвае звальненне прашэй, то ЗША робіць, як я ўжо сказаў, цалкам наадварот. І вось чарговая хваля звальненняў. Кампанія Cloudflare скарачае 20% сваіх супрацоўнікаў. Гэта прыкладна 1100 чалавек. Кампанія Cloudflare, як хто не ведае, гэта даволі буйная амерыканская IT-кампанія, якая адказвае за тое, каб інтэрнэт працаваў літаральна. Яна налажвае сувязь паміж рознымі сайтамі, рознымі серверамі, яна робіць так званае фільтраванне трафіку, яна налажвае глобальныя сецевыя інтэрнэты і працуе з ім. То бок, як Cloudflare зламаецца, то ў нас звычайна з вамі ніякія там Facebook і Twitter не працуюць. Гэта крытычная інфраструктура насамрэч сёння. Пашукайце дзесьці мем, гэта для нашых слухачоў і слухачак, пашукайце дзесьці мем пра Cloudflare, побачыце такую цікавы малюнак, дзе вельмі складаная канструкцыя, якая трымаецца ўнізе на такім маленечкім кубіку, які называецца Cloudflare, зверху вось насамрэч всё нашае жыццё, увесь інтэрнэт. Ну, але кампанія буйная, просто пра яе звычайна толькі айцішнікі ведаюць, бо яна не робіць ніякіх прадуктаў, акрамя тых, якія забяспечваюць стабільнасць інтэрнэту. І яны не хадзілі, не казалі нічога такога, яны просто сказалі, так, мы звальняем усіх гэтых людзей, таму што эфектыўнасць у нас падвысілася, шаі мы выкарыстоўваем у кампаніі на 600% больш за апошнія 3 месяцы, чым мінулы перыяд, таму нам столькі супрацоўнікаў не трэба. Усіх звальняюць, трэба сказаць, нармальна, і заробкі пакідаюць, і медстрахоўку до канца 26 года. Плюс тым супрацоўнікам. Чаму смешна? Пачакай, заробак до конца 26 года? Так. Просто што амерыканцы, у якіх няма доступу нармальнага да аховы здароўя, такія, і страхоўка нават вас будзе. Вы не памрэце на дарозе. Ну, не ведаю, неяк вось гэта. Так это ж вельмі важна для амерыканцаў якраз такі. Так. Ну, таму што сістэма такая... Таму гэта супер крутыя ўмовы, таму што звычайна там 3 месяцы заробка і 3 месяцы страхоўкі і пайшоў. А тут яшчэ і працягнулі тэрмін так званага весцінгу акцый, то бок як у цябе былі акцыі кампаніі, то ты іх можаш крышачку пазней не прадаць, а забраць грошы за іх крыху больш, чым мог бы забраць. Таму нібыта не дрэнны прыклад таго, як можна скарачаць людзей, але з іншага боку я разумею, што гэта зроблена, каб проста гэтыя людзі не пайшлі ўсе ў суд. Ну, таму што, капец, дзякуй. Мы тут шаі убудоўвалі, нас звольнілі. А каб пайшлі ў суд, то што? Як бы гэта ўсё адбывалася ў Амерыцы? Да не, ніяк бы гэта асабліва не адбывалася. У Амерыцы можна звальняць легальна вось так, просто все, ты звольнены. Вось, толькі што... Я думаю, яны маглі б калектыўны іск падаць на штосьці кшталту, я не ведаю. Мы там думалі, што працуем працу, насамрэч мы самі сябе замянялі, нам пра гэта не казалі, і выбіць там з кампаніі шмат мільёнаў даляраў, ці зрабіць прэцэдэнт
і тады б увесь бігтех амерыканскі таксама тросся, бо ў іх жа прэцэдэнтнае права, як прэцэдэнт будзе, усе будуць пабаивацца. Ці агулам просто нарабіць херні для Cloudflare, і на гэтага не хочуць, і хапае грашэй, каб просто адкупіцца, і ўсё. Ну, Все так. было ціха, спакойна. Ну і слухайце, страшна, вось вы уявіце сабе пайсці ў суд супраць кампаніі ўзроўню Гугла. Ну, гэта ж страшна. Ты ведаеш, што іх самыя лепшыя юрысты, што хто ты такі, што ты можаш просто застацца нават цалкам без працы, бо іншыя супрацоўнікі будуць ведаць, што ты вось такі шабутны хлопец ці дзяўчына, і можаш пайсці судом. Страшно? Все так. А цяпер давайте, як знайсці працу пасля ўсіх скарачэнняў? Нас сёння хвалі такія. Так, Эмілія, які Але у тебя таксама есть тут не лайфхак? моцна... Так, гэта лайфхак у некаторых ступені, але ну таксама не моцна абнадзейвальна. Пра дыскрымінацыю людзей пры ацэнцы рэзюмэ штучным інтэлектам. Таму што навукоўцы з некалькіх універсітэтаў ЗША там і Сінгапура праверылі, як ШАІ-сістэмы для скрынінгу рэзюмэ ацэньваюць тэксты. Яны ўзялі 2245 старых рэзюмэ яшчэ да эпохі генератыўнага ШАІ і замянілі толькі раздзел summary, згенераваны рознымі мадэлямі. Потым гэтыя ж мадэлі выкарыстоўвалі ў ролі ацэншчыкаў. Ім паказвалі 2 summary і прасілі выбраць лепшы. Дык вось выявілася, што кожная мадэль амаль заўсёды выбірала тэкст, напісаны ёй ж. То бок гэта 97,6%, напрыклад, ChatGPT. Ён проста выбіраў рэзюмэ. Ну... Гэта называецца. Падобнае цягне да падобна. Што тут можна сказаць? І навукоўцы праверылі, ці не звязана гэта, напрыклад, проста з большай там якасцю тэкста і статыстычна выраўнялі тэксты па даўжыні, складанасці слоўніка і стылі. Але вось гэтая перадузятасць усё адно захавалася. Таму, ну, які тут можа быць лайфхак? Мы ж не ведаем, хто будзе, якая ШАІ-сістэма будзе правяраць наше рэзюмэ і з якой трэба ствараць. Так. Часам тое, што я чую, прынамсі, тут на рынку Нідэрляндаў, часам нібыта рэзюмэ ўвогуле не чытаюць, а проста адразу ШАІ нешта правярае і адразу адмаўляе, і ўсё. Наконец. Я тут ужо ў адным месцы жартаваў пра гэтую навіну такім чынам, што нам прапаноўваюць літаральна праз ШАІ праганяць так свае зараз рэзюмэ. А я жартаваў так, што мы зараз будзем праганяць праз ШАІ свае рэзюмэ, адпраўляць іх у кампанію, ШАІ будзе правяраць гэтае рэзюмэ, будзе хадзіць у базу дадзеных кампаній, глядзець на код кампаніі і ўсю гэту інфармацыю выкарыстоўваць, каб на падставе твайго рэзюмэ гэтай інфармацыі зрабіць агента, які будзе за цябе працаваць, а цябе наймаць не будуць. Ну так. Магчыма, пакуль што трошкі мала дадзеных, але так, ідэя добрая. Ну, капец, раней трэба было зліваць пытанні на суразмоўе, а цяпер трэба зліваць мадэлі, якія кампанія выкарыстоўвае падчас праверак твоих рэзюмэ. Ну так, атрымліваецца самае важнае ведаць так, што хто. Ну так, а часта яшчэ кампаніі выкарыстоўваюць нейкія знешнія сервісы, каб гэта все рабіць, і нават кампаніі могуць не ведаць, якія мадэлі дакладна выкарыстоўваюцца, што таксама неяк цікава. А як зрабіць, вось раней рэзюмэ у нас, у мяне у прыватнасці выглядала як там 2-3 старонкі тэксту пра цябе. А як я зараз, напрыклад, зраблю рэзюмэ на 100 старонак, дзе будзе 30 варыянтаў розных пад розныя мадэлі. Просто ў адным файле. І там будзе прапісана ў пачатку. Як ты там мадэль такая-то, абірай там рэзюмэ з такой-то такую-то старонку. Яно, хутчэй за ўсё, тэхнічна спрацуе, але як на гэта паглядзяць наймаючыя менеджеры? Яўген, як ты пабачыў бы, што я так скарыстаўся гэтай магчымасцю. Ты падумаў, што я дурненькі, ці наадварот? Клас. Не, ну я б хутчэй добра ацэніў. Дасціпны хлопец. Гэта цікавая ідэя. Толькі ты дзесьці яшчэ напішы, калі ты чалавек, то ўсё ж такі табе туды. Бо як не дзіўна, мы А калі ты чалавек, то вось табе нумар тэлефона, так, тэлефануй, паразмаўляй. Бо мы ўсё яшчэ чытаем рэзюмэ, хаця, канешне, бачна, што все яны зроблены з ШАІ, так ужо цяпер, асабліва вось гэтыя матывацыйныя лісты, гэта, канешне, увогуле, мне падаецца, можна рабіць выставу. А вы іх калі-небудзь пісалі гэтыя лісты? Я вось ніколі ў жыцці не пісаў. Ну, я пісаў пару разоў, але... Нібыта гэта вось у нашым рэгіёне не моцна прынята было. Вось у Еўропах, так, Амерыках. Так, Беларусі не пісаў ніколі, але тут ужо пісаў.
Мілька, ты чытала такія лісты? Чытала, але там былі пазіцыі не распрацоўшчыкаў, штосьці. А што там звычайна пішуць? Кампліменты адсыпаюць наймаючым менеджерам? Так, ой, так хочу працаваць у вашай кампаніі. О божа, гэта так мэчыцца з маімі мэтамі ў жыцці. Я просто ось ідэальна. Ось апошняе, што я хацеў рабіць, гэта... Прачытаў пра вашу кампанію, кампанія мы... Так, мары, так. А яшчэ калі ад рукі гэта напісаць, там памятаеце, мы ж абмяркоўвалі навіну, нейкая жанчына. Ось, гэта трэба звычайнай поштай даслаць. Так. А на халеру гэта ўсё. Ну все ж разумеюць, што гэта каб... Так. Але для гэтага, таксама, калі будзе камусьці цікава з нашых слухачоў ці слухачак, раю паслухаць меркаванне вядомага DHH, Дэвід Хайнемер Хансон. Это стваральнік Rails. On Rails? Ruby on Rails. Так, Ruby on Rails. Вось, у іх ёсць цікавае меркаванне, бо яны патрабуюць абавязкова матывацыйны ліст, і для іх гэта вельмі важна, як людзі аргументуюць, чаму яны падаюцца у кампанію, якая называецца 37 Signals. Таму што DHH позер. Ось і ўсё. Ён магчыма. Добра. Карацей, што, Эмілія, што ты параеш? Каб прайсці? Выснова? Гэта ўсё кепска, гэта вельмі кепска, гэта нейкае абы-што. Дзякуй, Эмілія. Просто некая, гэта безнадзейна ўсё адчуваецца. То бок ты ствараеш CV там са штучным інтэлектам, потым гэта ўсё правярае штучны інтэлект. Да ва ўсім, просто гэта нейкая дупа. Я спытаю тебе завтра, я зразумею. Усё. Сумна. Добра. Лёш, давай далей. У тебя там, напэўна, нешта больш пазітыўнае. Канешне, у нас нешта няма пазітыўных навін апошнім часам. А не, адна ёсць, у нас сёння гікаўшчыны няма. Вось гэта пазітыўна. Не, для Яўгена гэта трагічная навіна. А ён, бачыш як, ён у кожную навіну намагаецца занесці гэта. А яшчэ у нас ёсць рубрыка «Спасылачкі ад Яўгена». Сур'ёзна? З'явілася? Не, гэта карысныя парады ад Яўгена, што паглядзець, што пачытаць, на каго звярнуць увагу, якая там цікавасць. Ты толькі ўсе гэтыя спасылкі ў сцэнарыю дадавай, каб яны потым дадаліся. Так, трэба не забывацца. На курс так. Карацей, у нас культура і мастацтва сёння дзіўна, што я прынёс адзін сюды навіну, я звычайна такім не займаюся, але не смог прайсці. Беларуская навіна. Што таксама цікава. Давайте спачатку паговорым пра вось што. Марк Фармель. Ён у нас як мы зараз ставімся да Марка Фармеля? Все там добра ці не? Ну то добра, я заўсёды ставіўся. Шкарпетачкі класныя, так? Не было ніякіх захвараў. У залежнасці ад вашага адказу я здыму зараз шкарпеткі або не здыму. Таму што можа быць чагосьці я не ведаю пра Марк Фармель, там зашкварыліся. Ну вось можа зараз даведаешся. Дранікі смятанка. Можа вось цяпер і даведаешся. Карацей. Гомельскі мастак пад нікам Сенкай Ямі, які ўжо даволі доўга робіць всякія класныя замовы на, я так разумею, ён фрилансер, ён малюе всякія рэчы для кампаній. І вось ён намаляваў гэты мастак серыю карт Таро. 4 карткі, вельмі прыгожыя, можете там па спасылцы потым паглядзець на сайце Гомель Медыа. І у 19 годзе ён гэта зрабіў, можна знайсці, што гэта ён гэтыя карткі рабіў, можна знайсці ў інтэрнэце там спасылачкі на кампанію, для якой ён гэта ўсё рабіў. І вось недавно ён хадзіў па Озону і знайшоў там цішотачку з вельмі падобным прынтом. Калі я кажу, што вельмі падобным, гэта значыцца, што там амаль тая ж карты Таро з тым жа надпісамі, у той жа стылістыцы, у тых жа колерах, тая ж кампазіцыя, тыя ж аб'екты намалёваныя, але просто бачна, што іх перамалявалі. То бок там, калі на стале нешта ляжала у там храстом, то зараз яно ляжыць па-іншаму. Калі чалавек там стаяў, то зараз цяпер ён сядзіць. То бок просто ўзялі канцэпцыю, перамалявалі. Але зразумела, што канцэпцыя гэтага хлопца, там не трэба далёка хадзіць. Ён пайшоў далей і пабачыў, што маечка гэта, так, Тамарка Фармелеўская. І гэтая цішотачка у Марка Фармель наогул прадаецца у асобным раздзеле, як нібыта скрадзенай прынты. Калекцыя, это асобная калекцыя пад назвай Reflection.
І з аднаго пункту гледжання ты глядзіш на гэту цішатку і разумееш, ну клас, ну гэта перамалёваны твор, гэта не твор гэтага мастака. З іншага боку ты разумееш, што яны дакладна ўзялі відарысы з інтэрнэту, ўзялі ідэю цалкам, кампазіцыю, нават не змянялі кампазіцыі, просто маглі стылістыку прыняць. Не, просто ўзялі цалкам все, што есть, і хутчэй за ўсё, чаму я прынёс гэтую навіну, прагналі гэта пра штучны інтэлект, каб перамаляваць. Потому что, ну, гэта самы просты варыянт. Я не думаю, што яны там запарваліся і камусьці плацілі. Тым больш стылістыка не моцна складана для сучасных сетак. Вось, такая сітуацыя. Што з гэтай сітуацыяй нам рабіць? Не, ну, нічога не рабіць, ісці ў суд, калі б ён быў. То хутчэй за ўсё Марк Фармель узялі чужы твор, перамалявалі пра штучны інтэлект і выдалі як сваю асабістую калекцыю пад назвай Reflection. Я думаю, мы спяшаемся з высновамі, бо хутчэй за ўсё чаго-небудзь не гэта не выснова, я кажу хутчэй за ўсё. Пакуль што, прынамсі, я лічу, што гэта найбольш імаверны варыянт. Прынамсі, Марк Фармель не адказаў на запыты журналістаў, ужо тыдзень не адказвае. Юрысты кажуць, што будзе вельмі складана прыцягнуць за адказнасць Марк Фармель, таму што, ну, складана даказаць стылістыку. Нема ў нас у краіне аховы стылю ў чыстым выглядзе. Але ўсё ж такі сам мастак, не кампанія, якую ён прадаў гэты відарысы, а сам мастак можа паспрабаваць даказаць, што гэта перапрацоўка твору. І тады Марк Фармель будзе адказваць па поўнай. Вось. Але глядзі, нібыта выдавецтва валодае правам на камерцыйнае выкарыстанне, і ці можа быць так, што выдавецтва якім-небудзь чынам прадала гэтае права? Так, а ён не ведаў. То бок, можа быць, штосьці на гэтым этапе зламалася, і можа апынуцца так, аказацца, выявіцца так, што Марк Фармель і нібыта не мелі намеру штосьці скрасці, а праз выдаўца гэта атрымалася. Ну, там юрысты напісалі, што па беларускім нашым праве, нават калі мастак перадае камерцыйныя правы іншым людзям ці кампаніям, ён усё роўна захоўвае за сабой магчымасць судзіцца за аўтарскае права. Штосьці такога кшталту. Вы можете падрабязней на сайце Гомель-Медіа пачытаць па спасылцы, яны вельмі там добра гэта апісалі. Маўляў, ён можа пайсці паспрабаваць пасудзіцца праз тое, што ну, карацей, што яго твор без яго ведаму змянілі. Можна так сказаць. Ой, ведаеце, у меня таксама такая гісторыя была. Толькі без штучнага інтэлекта. Еўгенія, калі дазволіш, магу распавесці караценька. Аднойчы мне здарылася, дзякуй, фотасесія ў гародні. Усё класна атрымалася, я атрымала свае фотаздымкі, заплаціла за іх, праходзіць нейкі час, і я заходжу у хлебабулачны аддзел. Ведаеце, там завод, пякуць булачкі, і там жа крама ці кавярня, дзе ўсё гэта прадаюць, торты, булачкі, усе гэта ласункі смачныя. І там вялікі фотаздымак мой. Сур'ёзна? У гародні? У гародні. Чым яны думалі? Дзяржынскага, боже. Як ты Прям ты, твой твар, у сэнсе. Прям... Так, мой фотаздымак з гэтага фотасету. Нічога, што я вельмі сціплая дзяўчына была. Тут нічога не сказала. Мне просто было ўнутры цікава, ці гэта фотографка неяк дала дазвол, таму што, ну, нібыта не мела права, бо я плаціла за гэты фотасет, гэта не на нейкіх умовах. Капец, я на твоем месцы там паскандалю. Ну, я подумала, мне не хотелось скандалить, я не мне падаецца, Лёш, так нават на сваім месцы паскандаліў, ну, в сэнсе, за Эмілію. Узяў такі фарбу, зайшоў. Зараз, як да гародні даеду, вы там трымаецеся, хлебабулачнікі, я да вас прыеду, як мяне пушчу. Да я там ужо выцвела гэты ўжо фотаздымак, згубіў свае найлепшай якасці. Слухайце, ну, але нават як адысці ад таго, што там, ну, Марк Фармель парушыў нейкія правы, магчыма, а можа не парушыў, то просто, ну, крыўдна ад таго, што беларуская кампанія, якая вельмі добрая, якую усе мы ведаем, усе іх шкарпэтачкі носім, знайшла відарысы і нават не падумала, што можна просто пашукаць аўтара, даведацца, што гэта беларусы, просто не ведаю, паразмаўляць з ім, ці сказаць дзякуй, ну, беларусы. Да заплаціць просто, может, там шмат так ужо плаціць за... Ужо не збяднелі бы яны, там ж невядома якія грошы. Гэта калі так усё, як мы падумалі, можа быць,
я просто боюся заўсёды, што мы чаго-небудзь не ведаем. Так, але мы любім таксама пляткарыць, у нас таксама пляткарскі. Ах, вы мае бабкі. Конечно, бля, вулкасць трэба. Ну. Так. Добра, ідзем далей. Навука і тэхніка, і тут я буду просто пішчаць. Так нельга казаць, напэўна, але я буду. Можна. Значыцца, калі Эмілія дазваляе, то буду. Карацей, роботы — гэта вау. Я не ведаю, куды мы з гэтым ідзем. Я не ведаю, можа, просто нас всіх заб'юць у выніку. Так, Эмілія сёння падтрымлівае наш настрой. Вось. Але я ў захапленні просто як хутка гэта ўсё развіваецца. Добра, паехалі. Значыцца, ёсць такія роботы, якія называюцца, што гэта? F03? Карацей, так роботы называюцца F01, F02, F03. Feature 03 версія. 03. 03. Чужі. Окей, короче. 03. Роботаў 03 ад Figure AI, мы шмат разоў вам прыносілі гэтую кампанію таксама ў гэты падкаст, навучылі прыбіраць у пакоі. І, канешне, як кожная навіна, якую мы вам прыносім адносна роботаў, мы заўсёды кажам: паглядзіце відос. Гэта вау. Я паглядзела сёння. Вось правда, адкрыйце зараз у апісанні спасылачку, паглядзіце 2 хвілінкі, можаце паглядзець палову. Вельмі файна. Значыцца, цытую. Яны зрабілі новую мадэль. Яна называецца Vision Language Action мадэль ад Figure AI, якая дазваляе роботам выконваць складаную працу ў рэальным доме. 2 роботы за менш чым 2 хвіліны, тут в нашым апісанні напісана, перазагружаюць спальню. Але насамрэч яны проста ходзяць па спальні і глядзяць, што можна як бы пакласці лепш на сваё месца і навесці парадак у спальні. Значыцца, роботы открываюць дзверы, вешаюць адзенне, ставяць навушнікі на падстаўку, закрываюць кнігу, выкідваюць смецце, засоўваюць крэсла пад стол, і самае складанае, у дваіх запраўляюць ложак з коўдрай. Важны момант. Я ведаю, Эмілія, што ты хочаш сказаць. Важны момант. Паміж роботамі няма ніякага цэнтральнага планіроўшчыка ці абмену паведамленнямі. Кожны бачыць сцэну толькі праз свае камеры і чытае намер партнёра па руху, як гэта робяць людзі. І гэта афігенна, не? Окей. Можа быць, не, але... Гэта проста нейкі жах. Складаная праца — гэта калі робот ува ўжо прыбраны. Ты бачу каменты, у каментарах людзі пішуць: да гэта у мяне так пакой выглядае ўжо прыбраным. І там гэтыя 2 роботы просто засцілаюць прыгожы ложак, там літаральна трошку вось гэтай коўдры не на тым месцы. І гэта займае просто 40, я не ведаю, ну не 40, гэта вельмі доўга. Я стамілася на гэта глядзець. Складаная хатняя праца — гэта калі трэба роботу залезці пад ложак, знайсці там які-небудзь самы далёкі кут і... Закарэўшыя шкарпэткі, атадраць і потым адмыць яшчэ там. Ад Марка Фармеля, которые скралі прынт гэтых шкарпэтак у каго-небудзь. Вось гэта праца. А там гэты прыгожы пакойнік, мінімальны хаос там, і вось гэтыя 2 роботы. Ну гэта проста смешна. Я не ведаю, навошта гэта людзі робяць, акрамя грошай. Ну, давай так, я думаю, праз год яны змогуць ужо залезці пад ложак. Памятаеце, мы таксама прыносілі ў падкаст робота, які можа памыць унітаз, напрыклад. Мне падаецца, што проста файны прагрэс, не, што яны ўжо могуць узаемадзейнічаць не праз цэнтральны нейкі, так, то бок даслаць: я зараз пайду на ложак, так, іншаму роботу дасылаецца паведамленне, так, а яны рэальна праз свае камеры бачаць і разумеюць, што хочуць зрабіць. Ну, Евген, глядзі. Па-першае, гэта хоць і рэальная кватэра, але гэтая кватэра 100% яна была гэтым роботам паказаная, таму што гэта маркетынгавы відос. Так. Як яны запраўлялі гэты ложак, як яны яго убіралі, то яны яшчэ, як вы заўважылі, яны глядзелі адзін на аднаго, яны бралі гэтую коўдру, падымалі галаву, адзін другому ківаў, і яны запраўлялі. Ну, роботы так не будуць рабіць. Гэта натуральна было зроблена, каб зрабіць эфект вау і паказаць, што яны такія нібыта людзі. То бок гэта камерцыйны ролик. Хутчэй за ўсё ў сапраўднай кватэры гэта будзе выглядаць па-іншаму. Але тэхналогія сапраўды класная, бо цымус самой тэхналогіі — гэта аперацыйная сістэма, якая там выкарыстоўваецца, а дакладней мадэль Helix 02 яна называецца. Справа ў тым, што каб яны навучыліся, гэтыя роботы, самастойна, без цэнтральнага сервера гэты пакой апрацоўваць, мадэль гэтую вельмі хутка навучылі.
бо ў звычайным жыцці, каб такую комнату апрацаваць, табе трэба там стада праграмістаў, паўгады працы, якія запраграмуюць гэтых робатаў, каб яны ўбіралі менавіта гэты пакой прыбіралі менавіта ў такіх абставінах. А вось гэтая мадэлька дазваляе нібыта хуценька навучыць робата ў розных абставінах працаваць. Таму тэхналагічна класна. Ці набываў бы я сабе такога робата, каб ён мне мой ложак запраўляў? Ну тут я цалкам на баку Эміліі, таму што ну для мяне тое, што было да гэтага, гэта ўжо файна прыбраны пакой. Не, ну, ладно, я разумею. А калі яны вырашаць ноччу прыбраць? Ты такі спіш у свайму ложку, гэта коўдра або які, да тебе падыходзяць два робаты, глядзяць адзін на адну. Ну. Тады ўжо табе пад ложак прыйдзецца хавацца. Так, ужо пайшлі фобіі у нас ужо робатныя фобіі ў падкасці. Добра, значыцца, паглядзіце відос все роўна. Мне падаецца, вельмі цікава глядзець. Так, вельмі цікава глядзець, куды гэта все ідзе. Лёша, калі ласка, наступны там якраз пра фобіі. Кітайская кампанія Unity, про якую мы таксама ўжо распавядалі не аднойчы, якой можна набыць робатаў даволі тана ўжо сёння, паказалі свайго меха-робата. Гэта такая здаравенная фігня, двая больш за чалавека, антрапаморфная, то бок з нагамі і з рукамі, але замест цела, у якой клетка, у якую можна залезці і сядзець. То бок гэта такі экзаскелет разумны. Вось як вы глядзелі матрыцу, памятаеце, там у матрыцы у Зіоне валіліся ў такіх робатах. Вось гэта яно. Як вы глядзелі чужога, там Рыплі залазіла ў такога жоўтага робата з маніпулятарамі, валілася з чужым. Вось гэта яно. Толькі розніца ў тым, што вось гэтая штука, яна самастойна рухаецца, а вы там проста як у машыне сядзіце. І кампанія Unity літаральна яго так і прэзентавала гэтага робата, што гэта на ангельскай Managed Transformable Mecha. То бок гэта літаральна аўтамабіль, які можа трансфармавацца, таму што вы туды садзіцеся, можете пахадзіць на гэтым робаце, ці ён можа стаць на чацвярэнькі, як сабака, і вы будзеце в гэтым робаце нібыта ў такой маўпачцы ці на сабацы ехаць. Гэта каштуе $650,000, то бок гэтага робата можна набыць, нягледзячы на тое, што гэта канцэпт, яго можна набыць, ён важыць усяго 500 кілаграм, і гэта падкрэсліваецца, нібыта гэта менш, чым аўтамабіль, таму што аўтамабілі там важаць за тонну. Ну, але... $650,000, так? Так, усяго. Можаш браць, так? За $650,000... Жыллё ў Польшы таксама дарагое, тады ўжо лепш ужо на робата назбіраць. Лепш ужо робата. Ён вельмі павольны, ён ходзіць літаральна там, ну, прыблізна 3-4-5 км на гадзіну, прынамсі, тое, што паказалі. А ложак ён не ўмее запраўляць, так? Не ўмее. Ну, тады на халеру не цікава. Але канцэпт... Не, ну, я падумаў, што вось, як без приколаў, без жартаў, магчыма, для ратавальнікаў гэты робот будзе файнай штукай. Вось уявіце сабе, гэтага робота скідваюць кудысьці ў гарах, ратавальнікі пагружаюць туды чалавека, які не можа хадзіць, штосьці зламаў, гэты робот яго здымае. Штосьці такого кшталту. Так, альбо, ведаеш, калі, не ведаю, праз нейкае вогнішча прайсці, неяк там... Ну так, або з чужым падрацца таксама добра. Альбо з чужым падрацца, так. Можна будзе хадзіць на такія баі робатаў, там ставіць на нейкага робота. Я думаю, што хутчэй будзе гэта ці... Жывая сталь было кіно, там таксама падобныя робаты былі. Жывая сталь. Жывая сталь з Хью Джекманам. Вы не глядзелі жывую сталь? Для вас сёння жывая сталь, я не глядзеў. Вельмі файна кіно, паглядзіце. Эмілія, ты глядзела жывую сталь? Ну ладно, я хоць не глядзеў. Добра. Ты ведаеш, што я гляджу. Ты гэта глядзіш всё жыццё? Пантэон. Так, Лёша чытае одну кнігу, а я чытаю серыал. Зразумела вас. Добры з вас дуэт. Добра, я сёння працягваю па робатах, бо я не магу, я просто... Мне падаецца, што мяне гэта так, не ведаю, прыцягвае, бо я вельмі далёкі ад гэтага, так? То бок, софт, ну, зразумела, ўсё жыццё працую ў софце, так неяк бліжэй, зразумела, а вось робаты для мяне гэта ўсё яшчэ вау, ведаеце, нібыта вось буду дарослым, стану дарослым, буду рабіць робаты, так вось, нешта ў такім стылі, што там сур'ёзная дзядзька, я нейкай фігнёй страдаю. Карацей, японскія авіялініі заменяць сваіх работнікаў гуманоіднымі робатамі. І, як Лёша напісаў у нашым чаце, спадзяюся, не пілотаў. Вось, і пакуль не пілотаў, але, Лёша, паразмаўляем праз год. Авіякампанія Japan Airlines, неважна, праводзіць выпрабаванні гуманоідных робатаў для перавозкі багажу з-за росту колькасці наведвальнікаў і скарачэння колькасці людзей, даступных для працы. Наколькі мы ведаем, усім, каму зараз да 30 абавязкова трэба выпіць што-то матча латы і паехаць у Японію,
Таму так, сапраўды у Японіі ўсе зараз ганяюць. І гэта цікава. Двухгадовае выпрабаванне з'яўляецца рэакцыя на дэфіцыт працоўнай сілы, выкліканай скарачэннем насельніцтва Японіі. Да іх камерцыйнага ўкарнення пакуль што далёка. Што Так ён думаеце? ледзь ходзіць, гэты робот. Чаму ледзь ходзіць? Яму патрэбна дапамога. Я хвалююся за свой багаж, калі гэтым багажом будзе займацца такі робот. І не год, а яшчэ гадоў 5 там яму хадзіць пакуль навучыцца. Ты напэўна не глядзела ў акенца ілюмінатара, калі вось вы прызямліліся, як твой багаж просто праз 3, я не ведаю, вось так кідаюць, праз 3 людзей. Затое у гэтых людзях б'ецца сэрца чалавечае. Просто ў іх горшы дзень. А робот, я не ведаю, чаго ад яго чакаць. Ну так, дакладна. Але я вам шчыра скажу, што я калі гэтую навіну агулам сам прынёс, я падумаў вось пра гэтых людзей, якім, на жаль, трэба у іх весь дзень, прыкіньце, весь працоўны дзень, у іх задача быць на вуліцы, якое б не было надвор'е, і ты береш, табе прывозяць тележку, вось гэтая машынка прывозіць табе 500 чемаданаў, ну не 500, зразумела, але і ты вось прям береш чемадан па чемадане, так і адзін сидзіць у самалёце, вось так. Класна. Гэта медытатыўная праца. Гэта... Што складана? Гэта медытацыя можа быць. Трэба проста ўключыць любімую музыку. Ну, так. Нельга там врубіць сваю любімую музыку. Вось, і праблема ў тым, навушнікі пад навушнікі. Ну, карацей, я не ведаю. Я просто про тое, што гэта вельмі складаная праца. Гэта праца, праз якую... Блін, ты працуеш у айцішцы, ты будуеш там нейкія касмічныя караблі. У мяне простая праца вельмі. Я сижу ў цёплым офісе, мне... А хочаш бананчык? Не, а не хочаш бананчык, а хочаш печеньку, можа быць. Вось табе печенька. А ты такі, я хочу робота. А у меня вось такая праца. А там людзі просто лье дождж, просто херачыць. Ён бере вось гэтую валізку, вось гэтую, і яшчэ адзін чалавек да гэтага сидзіць у самалёце, вось так вось, і неяк там гэтая валізка. Ну, карацей, мне падаецца, калі робот... Гэта фізычна складаная праца. Ну, але калі ты прыстасаваны да гэтага, то гэта файная праца. Мне падаецца, што калі роботы, то там. Вось гэта вельмі добра для роботаў. Все, вы мяне не пераканаеце. Але пачакайце, глядзіце, калі чалавек шукае працу, ён не можа знайсці сабе працу. І якая б яна не была складаная, ён можа радавацца, што яна ў яго ёсць, таму што, напрыклад, яна адпавядае яго вопыту, яго ўменням. Фізічнаму яго будаванню. Ну, так. Ён калі не гэта, не чемаданы будзе цягаць, ну што ён пойдзе? Ну штосьці іншае яму трэба будзе шукаць, то бок ён ж не можа раз там уладкаваўся ўйти. То бок гэта, якая б не была праца. Вось ведаеце, мне вельмі падабалася, я ў такім вялікім захапленні у доме, у котором мы раней жылі, працавала дзяўчына прыбіральшчыцай. І яна была супер незвычайная. Она была такая мілая, такая усмешлівая заўсёды. У яе ў слухалках, у навушніках заўсёды грала альбо музыка, альбо, я не ведаю, ці яна слухала падкасты. Яна, па-перша, выдатна прыбірала, то бок ніякая іншая дзяўчына, жанчына, которая прыбірала пасля яе, не рабіла працу так якасна, так добра. І пры гэтым яна была такая файна, вось мне хацелася з ёй сябраваць. Супер прыемная. І яна як быццам бы кайфавала сваёй працы і знаходзіла свае нейкія плюсы ў гэтым. Вось, таму... Вы пра рознае зараз кажаце, ўсё ж таки. Ты кажаш пра яе нібыта, што я нізкакваліфіцавана, вы зразумелі, праца. Нібыта гэта можа быць... Так. Нібыта гэта можа быць непаважаная праца. А Женя ўсё ж таки кажа, што чемаданы гэта складаная праца фізічна, наколькі я зразумеў. А не пра нізкакваліфіцыю працу. Я агулам пра факт, што калі ёсць у чалавека праца, таму што не ўсе могуць працаваць у IT ці працаваць на лёгкіх працах, дзе нічога складанага насіць не трэба, гэта таксама як бы файна. Ну куды гэтым людзям тады пайсці, калі іх заменяць роботы? Ну, але калі ім цяжка, конечно, ну гэта, вельмі складана. Ребятки, добра. Вы не забывайцеся, што роботы заменяць у апошнюю чаргу людзей. Першую чаргу заменяць нас з вами, праграмы, алгарытмы, бо роботаў складаней рабіць. Таму усе мы з вами яшчэ пойдзем і чемаданы таскаць, і месці смецце, і прыбірацца. Усё мы з вами будзем рабіць. А ведаеш, Лёша, а вось з вами хоць на край зямлі. Чемаданы кідаць. Чемаданы кідаць, так, валіць. Не, то чакайце, Евгений, які край зямлі? У нас аэрафобія. Плоскоземелец, што ли?
Там нам написалі ў каментарах, дарэчы, у нас ёсць некалькі. Я вас усіх па IP уже вычысліў. Па IP. Чакаю, як мяне пусціць у Беларусь. Добра. Лёш, раскажы нам далей чуткі, бо у нас мала было сёння чутак, плётак. Чуткі. Уключай бабку. Чуткі. Ладно, я хотел пожартовать или не буду? Вот у нас экстремисты. Ну давай, потом выражешь, як что. Да, ну не. Давай, Ну, далей. так для нас. Ты разумеешь, Давайте, какие мы шутки. розные? Так, мы вельмі розныя. Чуткі про OpenAI. Чутка там вельмі простая. Уже даўным-даўно мы ведалі, што OpenAI хоча рабіць нейкі хардвер прыладу, то бок жалезную прыладу, некую фізычную прыладу. І тут даволі надзейная крыніца сказала, што OpenAI распрацоўвае уласны смартфон. Вось. І гэты смартфон чакаецца да масавай вытворчасці да канца 28-го году. Да канца гэтага году ці пачатку 27-го хутчэй за ўсё пакажуць першую версію гэтага смартфону. Смартфон гэты будзе адрознівацца таго, што ёсць у нас. Ён будзе накіраваны не на выкарыстанне аплікацый, як у нас зараз зроблена, шмат аплікацый усяго астатняга, а ён будзе накірованы на разуменне свайго карыстальніка і кантэксту таго, што вакол яго адбываецца. І адпаведна, я не ведаю, як гэта будзе выглядаць з пункту гледжання інтэрфейсу, але я думаю, што гэта будзе штосьці кшталту чату, у які мы кажам, што нам трэба, а сам смартфон ужо вырашае, якую аплікацыю, які сайт, які тавар, прадукт, відэа нам прапанаваць і прапаноўвае. І ўсё гэта, канешне, будзе звязана з сервісамі OpenAI, хутчэй за ўсё там будзе ўбудаваны ChatGPT, іхныя мадэлі. Ну, вось такая чутка. Што думаеце? Ці зламаю? Да, блин, яны дасталі ўжо. Калі яны выклалі гэты вельмі лампавы відос з Джоні Айвом, колькі ўжо прайшло часу? Год, напэўна. Джоні Айв, то... гэта былі дызайнеры Плая, яны выкладалі з Альтманом відос, як яны сядзяць у бары, нешта абмярковаюць. Нібыта глядзіце, мы такія файныя, робім нешта. П'ем. Вельмі пафасны відос быў, прям вельмі ў такіх колерах таксама, о божа. І тады ўжо нешта казалі так, што вось там мы чакаем нешта, дзе хоць нешта, дзе хоць нейкі хардвер. Цяпер яны ўжо хочуць смартфон. Яны ж нібыта хацелі нейкі кулон рабіць ці нешта такое. Ну, прышчэпка так была, там некая думка такая. Дзе прышчэпка? А, не, прышчэпку Apple будзе рабіць. Гэта не тое. Але я нешта нібыта памятаю таксама... Не прышчэпку, дарэчы, а неяк па-іншаму, напэўна. Все-таки прышчэпку мы з вами ўсе рабілі, і цяпер такія ўсе хворыя праз ковід. Ну, карацей. Я неяк не давяраю гэтаму, але цікава. Вось. Ну, цалкам вы уяўляеце сабе, што у вас замест тэлефона будзе просто чат GPT з галасовым інтэрфейсам. Вы береце тэлефон і кажаце: паважаны тэлефон, хачу, каб мне паказаў, ты распавёў, як ложак прыбраць. Паказваеш ему на камеру ложак, і ён табе прям відос выдае, як гэты ложак твой прыбраць. Такога-нибудь мільённіка блогера з Ютуба. Да, я думаю, і табе не трэба Ютуб адкрываць нічога. Я думаю, што прызвычаемся, так. Я думаю, што гэта можа быць даволі зручна. А вы хацелі такое зараз ці не? Мне нафіг не патрэбна. Мне нафіг гэта не патрэбна цяпер. У дадзены момент. Эмілія, а табе? Не патрэбна. Ну вот і все, парышалі. Альтман, зворачивайся, лепей грошы нашаму падкасту занесі, мы прыдумаем, куды іх. У нас столькі праектаў беларускіх файных для фінансавання ёсць. Напрыклад, табло ганьбы. А давайте вось про табло ганьбы. Потому что такое табло ганьбы придумали и поставили на беларускай трасе. І гэтае табло выклікала шмат пытанняў праваабаронцаў. Гэта траса Р-53 Слабада-Навасады. Карацей, вось запущена эксперыментальная сістэма разумнай дарогі з табло сораму альбо ганьбы, якая гэта не разумная дарога, гэта сістэма душнай дарогі, скарасць дарогі. Так. Выяўляе парушэнне і праз некалькі кіламетраў паказвае на электронным экране нумар аўто разам з тыпам парушэння. Зараз фіксуюцца 4 асноўныя віды перавышэння хуткасці, адсутнасць тэхагляду, размова па тэлефоне за рулём, з тэрном і непрышпіліты рэмень. І ў чым пытанне праваабаронцаў, і не толькі праваабаронцаў, бо наколькі гэта
правильно, корректно, что твой нумар бачны просто ўсім і Не, ну вось тут я тут падгарэў. Праваабаронцам зусім няма чаго рабіць, з якога перапугу. Алексею, тормозни, Не, в сэнсе ну, няма што рабіць. Гэта жорсткі жарт, але ўсё ж таки вы падумайце, яны кажуць, прынамсі у навіне так напісана, што нумар машыны гэта нейкія асабістыя дадзеныя. Ну прабачце, нумар машыны ўсе ведаюць, яна ў цябе для гэтага і пранумерована, каб яе ўсе бачылі, асабліва гаішнікі, каб ім там вось. Ну як можна казаць, што гэта сам факт гэтага табло, гэта капец, канешне. Ну гэта ну нібыта нейкі Оруэлл, але ну прычым тут асабістыя дадзеныя, ну усе бачаць твой нумар. Ну так ён можа быць бачны, але не ў такіх абставінах, калі ты едзеш па дарозе, дзесьці парушыў, калі я парушыла, добра, я гатовая панесці адказнасць, там заплаціць штраф. Мне не хочацца, каб гэта праз некалькі кіламетраў просто не хочацца, не парушай. Сорам, потому что гэта не хочацца, не парушай. Інструмент, который не пасуе для 21 стагоддзя 2026 года. Не павінна быць не табло. Ну таму што гэта кепскі інструмент. Чаму? Я не хочу, каб можа праз гэта менш людзей будуць парушаць, не? Ну, табе сорамна, што цябе публічна кажуць, што ты вось радыска парушаеш закон. Ну так і не парушай. Не, гэта павінна выкараняцца, вось гэты інструмент, калі які павінен ты штосьці не робіш таму, што табе сорамна, ну штосьці іншае зрабіў. Добра, чаму зараз вам накидаю. Беларусы, мои даражэнькі, чаму мы не серым на вуліцах? Чаму пасля нас няма смецця? Таму што мы такія класныя упарадачаныя людзі, якія просто гэта збіраюць, ці таму што нам, як беларусам, сорамна, што іншыя людзі будуць бачыць гэтае смецце. Ну нібыта у нас ёсць такая рыса, што ну мы не хочам, каб іншыя людзі жылі ў свінарніку, каб іншыя людзі, нам сорамна за сябе. Я з тобой не згодна, не. Таму што ў нас ёсць культура, таму што мы выхаваныя, таму што мы разумныя, адукаваныя. Окей, таму што мы выхаваныя. Так вось, праз тое, што мы выхаваныя, мы на гэтым табле не з'явімся. А як з'явімся, значыцца не да канца выхаваныя. Нас не павінныя выхоўваць праз пачуццё сорамну, каб як кацята ў нас тыкаць мордачкамі ў гэтае лайно. Згодны. Ну, я просто накидываю цалкам, я з вами згодны. Але я лічу, што не дапрацавалі ОНТшнікі і тыя маркетолагі, там трэба было, там напісана: пройдите техосмотр, пристегнитесь. Я б на іх месцы пісаў: сука, пристегніся! Пройди техосмотр, пёс! Тады б яшчэ ў сацыяльных гэтых сетках набралі аглядаў нормальна і все класна было. Псіна лепей. Псіна. Это, магчыма, вы ведаеце, у Китаі... Не гони, скотина, помрешь ад никотина. Ну. У Китаі ёсць такія месцы, таксама, ну, Китай увогуле вядомы тым, што вы ведаеце, на всю краіну... Прыгнятаюць людзей, так? У Китаі 800 мільёнаў камер, не ведаеце, вы ведаеце, на всю краіну, гэта, калі што, вельмі шмат. Так і ў іх таксама такія выкарыстоўваюцца спосабы? У іх ёсць вогуле камеры, якія, калі ты у некаторых гарадах, калі ты пераходзіш на чырвонае святло дарогу, просто ёсць экраны, на якім пакажуць цябе, як цябе клічуць і што ты пайшоў на чырвонае святло. Пачакай, ну, слухайце. Мне падаецца так. Не, пачакай, ты падаецца, ці гэта праўда? Не, мне падаецца, што ёсць такое. Я быў упэўнены... Пачакайце, вам падаецца? Я быў упэўнены да моманту, пакуль ты не спытала. Вы бабкі ці напаўбабкі? Так, не цісні. Глядзіце, а як вам такі варыянт? Вось гэтае табло, яно толькі папярэджвае. Я не ведаю, як оно насамрэч працуе. Ну, хутчэй за ўсё, улічваючы, што это ў Беларусі там... За 2 тыпа ўжо атрымоўваюць лісты шчасця. То бок лістоў шчасця не даюць. То бок глядзіце, як да гэтага можна ставіцца. Беларускія, вось гэтыя людзі, якія гэта табло зрабілі, яны наадварот пра нас думаюць. І яны нас папярэджваюць, кажуць: прысцягніся, хлопец, пройдзі тэхасмотр, дзяўчынка. Другі раз табе кажуць, наадварот, яны табе а як ты не пабачыш, яны кажуць тым, хто едзе за табой, што вось ты хлопец, ён не дагані, скажы, бо зараз жа штраф трэба будзе плаціць. Таму што ён парушыў. Моя дзяржава мяне беражэ. Родная, у мяне адное пытанне. А пры чым тут штучны інтэлект? Распавядзіце, калі ласка. Ну, нумары считываюць, напэўна, праз нейрасеткі. Я думаю, што... Мы просто вельмі хацелі паговорыць пра Беларусь. Так. Блин.
Добра. окей. Таму Раней у цябе не ўзнікла гэтае пытанне. Калі ты сцэнар рыхтаваў. Таму пераходзім адразу да штучнага інтэлекта, пакуль вы ад нас яшчэ не адпісаліся, прабачце. Amazon уводзіць для свайго... Amazon сфармуляваў 6 унутраных прынцыпаў укаранення шаі. Вось. І Amazon уводзіць для свайго рознічнага падраздзялення Stores 6 AI-native прынцыпаў, каб зрабіць штучны інтэлект цэнтральнай часткай інжынернай культуры. Але без фанатызму і гонкі за найноўшымі мадэлямі. Што, канешне, вельмі смешна, но бо насамрэч найноўшыя мадэлі проста робяць все лепш, і гэта смешна, каб не гнацца за імі, але окей. Добра, замест таго, каб упіхваць AI ці шаі паўсюль, дзе толькі можна, яны падкрэсліваюць баланс паміж хуткасцю, выдаткамі на вылічэнні, што насамрэч вельмі разумна, аперацыйным кантролем і празрыстасцю рашэння. Ну і значыцца гэтыя вось 6 тэзісаў, прынцыпаў. Спачатку вынік, потым кошт. Таксама цікава. То бок фокус спачатку на тое, каб праз шаі можна было чагосьці дасягнуць, а потым уже думаць пра кошты, гэта окей, цікава. Значыцца, AI-native не азначае AI-exclusive, так? То бок AI дапамагае нам, але мы не толькі на ім фокусуемся. Разам з вамі, а не замест вас. Перадавыя тэхналогіі, але не авангард, што таксама цікава. Не ўсе перавагі гэта патрабаванні і ніякіх чорных скрынь. І, напэўна, пра апошняе трэба сказаць больш. Чорныя скрыні — гэта калі вы карыстаецеся чымсьці, але не разумееце, як гэта працуе. Так вось, Amazon хоча, каб все, што яны робяць з дапамогай шаі, было зразумелае, можна было патэставаць і так, каб вы, напэўна, ведалі, што адбываецца. І тут, напэўна, гэта шчыра ўсё, так? Так. І, напэўна, варта ўзгадаць, тут, здаецца, Лёша распавядаў у адным з падкастаў, як нейкі джуніор-распрацоўшчык нешта накодзіў у Амазоне, што паўдні не працаваў Amazon Store менавіта. Вось, таму, мне падаецца, пасля гэтага яны заняліся больш упарадкаваннем таго, як людзі карыстаюцца штучным інтэлектам. Ну, у Amazon наогул вядомы пра свае прынцыпы. Я просто не ведаю, напэўна, людзі, якія не працуюць у IT, яны пра гэтыя прынцыпы мала ведаюць ці ў менеджменце, але Amazon, ён стварыў так званыя прынцыпы лідарства, Amazon Leadership Principles, іх 16 штук, і гэтыя прынцыпы сталі падставай пры падрыхтоўцы на суразмове не толькі ў Amazon, але ва ўсі топавыя кампаніі айцішныя ў свеце. А справа ў тым, што Amazon вельмі клапоціцца аб тым, каб гэтыя прынцыпы выкарыстоўваліся так, як трэба, і нават калі ты просто звычайны распрацоўшчык у Амазоне, і ты разумееш, што твая праца, твая задача не адпавядае аднаму з прынцыпаў, а прынцыпы там максімальна такія высокаўзроўневыя, тыпу рабіць добры кліенту, там сэрвіс-арыентаванасць, то звычайны распрацоўшчык нават можа заэскаліраваць, сказаць, што вось гэтаму прынцыпу моя задача не адпавядае, Амазон хутчэй за ўсё пойдзе яму на саступкі і гэтую задачу там неяк зменяць. То бок яны славяцца тым, што яны гэтыя ўсе тэзісы уводзяць і потым выконваюць. Так што я веру цалкам, што у Амазона можа атрымацца, і яны гэта ўсё абсалютна возвядуць і будзе працаваць. Як працаваць будзе? Ну, пабачым праз звальненне. Я толькі хацеў сказаць, што як? Ну, заменяць усіх і ўсё. Але так, агулам Amazon вядомы тым, што калісьці яшчэ далёка у пачатку 2000-х Джеф Безос насамрэч пісаў шмат якія прынцыпы і насамрэч шмат якія эсэ Безоса вельмі папулярныя з тых часоў, бо ён якраз такі вучыў, як кампанія павінна працаваць. Гэта цікава. Вось такія шаі штукі больш гікаўскія, і цяпер пераходзім далей. Эмілія. Штосьці падобнае мы ўжо закраналі, праўда? Мета ўводзіць новыя сістэмы праверкі ўзросту для Фейсбука і Інстаграма і будуць вызначаць узрост дзяцей нават па касцявой структуры. Гэтых дзяцей, якія там на забыўся, як называецца. На пофиг. Жарт не атрымаўся, ехалі далей. У Юр'евічах дзетак, якіх раскопваюць, ведаеце, да? Ага. Палеаліт, вось гэта ўсё. Так. У Юр'евічах ці ў Юркавічах, не памятаю. Стаянка першая. Юр'евічах, так. Карацей, мэта знаходзіць дзяцей малодшых за 13 гадоў
якія рэгіструюцца пад фальшывым узростам. І калі сістэма палічыць карыстальніка непаўналетнім, аккаунт могуць заблакаваць да пацверджання ўзросту. Штучны інтэлект будзе аналізаваць рост чалавека, формы і прапорцыі твару, касцявую структуру і паводзіны ў профілі нават, то подпісы, каментары і нейкія тэкставыя сігналы. Вось. Ну, толькі пытанне, наколькі гэта ўсё дакладна можа працаваць, бо ўжо і раней пацверджвалі праблему, што гэтай сістэмы дастаткова лёгка падмануць. Вось, напрыклад, дзіця магло прыйсці на праверку з намаляванымі вусамі. Ну, зробяць цэнтры праверкі, куды дзіця прыходзіць, яму робяць лабатамію, все, бяруць гэту, ну, не лабатамію, краці, кусок косткі адпільваюць, все, захоўваюць. Просто, напэўна, працуюць еўрапейскія рэгулятары, мета павінна штосьці рабіць. То бок неяк удасканаліваць гэты рэжым з абмежаваннямі для падлеткаў, асабліва на фоне хіба розных гучных гісторый скандалаў, таму штосьці только будзе адбывацца. Ну просто ўсё роўна цікава. Ну bone structure, ну структура касцей, ну гэта гучыць максімальна як нейкі просто маркетынгавы булшит. Ну што за бздура? Тут нават, ну, як яны гэта? Што? Як косць? Як яны структуру косткі адсочаць? Што гэта такое? Ну, але слухай, ўсё роўна, я думаю, што таксама рух у гэты бок, ён класны, таму што вось гэта пытанне, гэта ж для чаго таксама у тым ліку? Каб, напрыклад, абмяжоўваць паведамленні ад незнаёмцаў. Быў нядаўны эксперымент, зусім не памятаю, што дакладна было, але там сэнс у тым, што жанчына зарэгістравалася ў нейкай сацыяльнай сетцы пад выглядам дзяўчынкі, і просто за вельмі кароткі прамежак часу она атрымала столькі паведамленняў ад дарослых мужикоў, і яна гэта просто показывала. Гэта нейкі жах. Мы недаацэньваем праблему і недаацэньваем колькі людзей. Чаму за гэта павінна быць адказна мета, а не бацькі, якія не ўзялі гэтую дзяўчынку, не распавялі ей, што ў соцсетцы там трэба налады прыватнасці выставіць, каб табе не маглі пісаць. Чаму гэта не бацькі гэтым займаюцца? Чаму кампанія Мета павінна гэтым займацца? Не, ніхто не кажа, што толькі Мета павінна займацца, а бацькі не павінныя. Вядома, павінныя бацькі, але каб бацькоўства было такім лёгкім, так ўсё было салодка, ідэальна, нічога дрэннага ў свеце не здаралася. Але ну, усе павінны працаваць над гэтым. Ну, Мета таксама не можа існаваць сабе, зарабляць грошы і спакойна... Так у тым ты прикол, што чым больш яна будзе ведаць пра вашае дзіцяці, тым больш рэкламы будзе піхаць вам як бацькам. Вось яна даведаецца, што ў цябе ёсць дзіцё, гэта 13гадовая, і будзе табе піхаць больш рэкламы. Ну так калі так разважаць, то тады калі ты дарослы чалавек, ну ты троху фільтруй, якая рэклама табе пасуе, якая не пасуе, на што весціся, на што не весціся. Ну таксама гэта твая адказнасць, чаму паддавацца. Не, так гэта твая адказнасць, так, але ну я яшчэ лічу, што далёка не ўсім падлеткам трэба не дазваляць соцсеткамі карыстацца. Гэта праз недазвол, вы самі ведаеце, падлеткі знойдуць шмат іншых шляхоў, як туды зайсці. Гэтыя шляхі не факт, што будуць менш небяспечнымі. Па-другое, ёсць шмат людзей, якія выглядаюць як падлеткі, яны будуць у сваіх правах не парушаны, а абмежаваны. Таксама не вельмі добра. Што гэта? А вось пра гэта мы чакаем вашых каментароў. Падзяліцеся з намі, што вы думаеце. У мяне іншае, напэўна, меркаванне, што дзяцей трэба абараняць, асабліва ў гэтым. Праз забарону? Праз забарону? У тым ліку праз забарону, так. Давайте резервацыю для мелкіх пиздюкоў зробім, усіх туды до 18 гадоў просто. Хай там кастры паляць сабе, палююць на дзікоў. Я лічу, што нармальна. Гэта цікавая прапанова. Паставім снайпераў на стенках, каб там не лазілі па гэтых стенках, як што. З дротиками. Нічога такого. Ну, ты паставім цябе з тваім лукам. Так, я жартую, канешне, але ну не ведаю. Узгадайце сябе ў дзяцінстве, нават там, я зараз не пра бацькоўства, но няўжо працавала хоць аднойчы забарона на вас? Ну, не было ж такога. Наадварот, гэта яшчэ больш цябе бянтэжыць. Не, мяне не бянтэжыла. Я была паслухмянай дзяўчынкай. Ну, мы не можам, па тваёй логіцы, трэба тады дзецям дазволіць усё. Калі ім захацелася папаліць чого-небудзь. Трэба распавядаць дзецям і паказваць, што добра, а што не. Ну, у меня няма дзяцей. Праблема ў тым, што ў цябе няма дзяцей. Так, вы А вось ведаеце, пайшлі ў адное месца. Тыя, хто кажа, што раз цябе няма дзяцей, ты не можаш пра гэта казаць. Магу. Бо дарослы ўжо, так?
Так, могу. Тебе Я заборонить. был детенком, я памятаю. А что вы мне скажете? А мы вам распавядзем про новы спосаб стварыць лічбавы гардэроб з вашым Google фото. Не, насамрэч навіна даволі, я не ведаю, вось мне будзе цікава ваше меркаванне, але спачатку я працытую. Google запускае ў Google Photos новую функцыю лічбавы гардэроб, якая з дапамогай шаі аўтаматычна, канешне ж, праглядзіць все ваши фоткі і выдзеліць здымкі за дзень. І ўпрыгожванні. Ну ты мне бояться не трэба, у меня няма фоток. Так, астатняя частка без адзення просто. Вось, на іх аснове ствараецца асобная калекцыя Wardrobe, ну гардэроб, у раздзеле Collections рэчы групуюцца па катэгорыях, топы, штаны, упрыгожванні і так далей, а вы атрымліваеце агульны арганізаваны агляд свайго гардэроба, у тым ліку даўно забытых рэчаў, што ўсё яшчэ могуць ляжаць у шафе. Канешне, вось куды б тэхналогія нас прывяла, так гэта каб нагадаць мне, што ёсць у мяне ў шафе. У гэтай лічбавай шафе можна змешваць элементы адзення і збіраць лукі. Вось я такое моладзевае слово. О, збіраць лукі я хочу. Я люблю збіраць лукі. Вось так. Страляць з іх. Карацей, сэнс вы зразумелі, так? Яно вам saскануе ўсё ваше адзенне, вы можаце яе лічбава на сябе прымерыць і паглядзець, як вам яно пасуе ці не, і што з чым лепш будзе выглядаць, каб не гадзіну не думаць, што апрануць на выйсці ў тэатр. Што думаеце, даражэнькі? Эмілія, карысталася б ты такім? Прабач, што я так адразу да цябе, можа... У мяне была адна сітуацыя, калі была важная імпрэза, яна была сабе сукенку і была не ўпэўненая, ці яна да месца. І я сфотаграфавалася, закінула в чат GPT гэты фотаздымак, і ён мне там так расхваліў. Таму я ўпэўнена пайшла, была самая прыгожая. Калі сур'ёзна, ну гэта як бы цікава, я просто не магу пакуль што зразумець, гэта спрыяе больш экалагічнаму падыходу, калі, напрыклад, у цябе ёсць старыя рэчы, і ты іх, яны не проста ляжаць, а ты набываеш новыя, і не ведаеш, як гэта прыгожа міксаваць, і тады гэта дастаткова экалагічна, то бок ты задзейнічаеш усё, што ў цябе ўжо ёсць, а не набываеш. Ты не забывай, што пакуль гэта ўсё апрацуецца, экалогія вельмі табе не падзякуе, таму што шмат вылічальных магутнасцяў на гэта патрэбіцца, шмат вады, як мы памятаем, усё астатняе. Тады мы можам не прымаць нічога новага, нейкія шаі. Ты просто сказала пра экалагічнасць, можа, ты не гэтым мела на ўвазе, бо як мы дачынеем да шаі, кажам пра экалагічнасць, гэта так дзіўнавата. Але, ўсё роўна, з іншага боку, ці не будзе гэта спрыяць, наадварот, большай такой спажывецкасці. У мяне калісьці была ідэя на год адмовіцца, на год нічога не набываць, просто адзенне, толькі, напрыклад, там базавыя рэчы. Каб неяк гэту спажывецкасць зменшыць. А тут у цябе такі круты інструмент, табе хочацца ім карыстацца, табе патрэбна больш нейкага, большую разнастайнасць адзення, каб ён мог гэта ўсё камбінаваць, і тады просто ты пачынаеш там замаўляць. Вось, пакуль што не чула. Так і будзе. Я ўпэўнены, што ў нейкі час яны просто будуць, ты заходзіш у галерэю, а табе там Google паказвае цябе ў тваім адзенні, і, не ведаю, замест кашулі, якой тебе не хапае да пэўнага луку, ён кажа, а вось гэтую кашулю можаш зараз пайсці там 15 хвілін да суседняй крамы і там набыць. Ці просто табе спасылкі пацовыя на крамы, і ўсе будуць выдатна зарабляць на тое, што... Усё так. Вось, але, я б, напэўна, такое пагадзіўся. Я разумею, што дзяўчыны самі любяць выбіраць. Табе лёгка пагадзіцца, калі у цябе тры кашулі і двое штаноў. Я як хлопец, мне гэта заўсёды складана. Абіраць там ва што апрануцца, што набыць. Мне было нашмат прасцей, каб я зашоў, мне тэлефон такі, так, ты сёння ідзеш на імпрэзу беларускага тэатру, вось, цябе там ёсць штаны нармальныя, вось, набудзь там яшчэ кашулю па шляху і будзеш просто выдатным кавалерам. Я б такое хацеў. Па-другое, я б вельмі хацеў, каб гэтая штука, я заходжу туды і кажу, слухай, не памятаю, дзе мае шкарпэткі ці штаны, можаш пашукаць па галерэі, дзе ты апошні раз іх бачыў? І ён такі, так, вось 2 тыдні таму, вось там я бачыў гэтыя шкарпэткі, вось яны на фотаздымку ляжаць. І ты ідзеш такі, сапраўды, мае шкарпэткі. Марк Фармель. Вось для гэтага мы будзем, канешне, забруджваць нашу планету, вядома.
Добра, давайте далей. Суд паміж Тут з дакорам прогучала. з максімальным. Я паспрабую караценька распавесці пра адну з галоўных падзей апошніх тыдняў. Евген такі, тупо і сваліў. Як што хто нас слухае, Евген зараз Вы па чарзе ходзіце кудысьці, то у вас код, то... Я спадзяюся, павярнецца. Карацей, увесь інтэрнэт, увесь свет штучнага інтэлекту зараз назірае за судовай падзеяй паміж Маскам і кампаніяй OpenAI. Там ужо даўным-даўно Маск на OpenAI падаваў скаргі, мы пра гэта вам распавядалі, і вось нарэшце суд распачаўся. Сутнасць канфлікту ў тым, што калісьці Ілон Маск быў адным з заснавальнікаў OpenAI, як хто не ведаў. Ён быў у саставе дырэктароў, ён шмат грошай занёс яшчэ ў 2017 годзе ў гэтую кампанію. Літаральна быў у крыніцу вытокаў яе стварэння. Але у 2018 годзе Маск з яе сышоў, таму што там быў, па яго словах, канфлікт інтарэсаў, і ён сышоў з кампаніі. Але як мы ведаем, што зараз кампанія OpenAI намагаецца стаць камерцыйнай, таму што ім патрэбны грошыкі, каб все гэта развіваць. Маску гэта нібыта вельмі не спадабалася, ён укладаў грошы, ён застаецца інвестарам у кампанію некамерцыйную, нон-профіт. І таму ён падаў у суд з патрабаваннямі такімі. Ён хоча, каб кампанія OpenAI, па-першае, выплаціла 150 мільярдаў штрафу за тое, што яна без дазволу нібыта Маска і борд-мембраў сабралася становіцца камерцыйнай. Гэтыя грошы павінны адысці ў некамерцыйныя кампаніі іншыя, то бок не ў карман Маску. Па-другое, ён хоча, каб кампанія OpenAI стала зноў нон-профіт, то бок некамерцыйнай. І па-трэцяе, ён хоча, каб Сэм Альтман не меў ніякага дачынення больш да кампаніі OpenAI, не мог на яе падыходзіць на кіламетр. Што ўжо крышачку адчуваецца, нібыта гэта нейкі асабісты канфлікт паміж Маскам і Альтманам. Суд распачаўся, ён будзе ісці вельмі доўга. У гэтым судзе шмат сведкаў. Маск быў першым, каго апыталі, потым, там, я не памятаю, Альтман быў ужо ці не. Міра Мураці прыходзіла, это заснавальніца OpenAI. Ілья Суцкевер прыйдзе, Сацьяна Дэла, дырэктар кампаніі Microsoft. Карацей, усе гэтыя людзі будуць нешта распавядаць. Справа ў тым, што ўсё гэта выглядае яшчэ як такая здаравенная Санта-Барбара, таму што там шмат незразумелых рэчаў. Там прыходзіць, умоўна кажучы, адвакат Маска, яго пачынаюць дапытваць, і ён выпадкова кажа нейкую рэч, якая OpenAI дапамагае выбудоўваць новую стратэгію супраць Маска. То бок адвакат Маска, лепшы адвакат у свеце, бо мы разумеем, гэта Маск, робіць такую нібыта памылку і дае вось шанец OpenAI яшчэ нешта адказаць. Плюс там у Ілона Маска была дзяўчына ягона, якая з'яўляецца маткай ягоных дзяцей. На OpenAI была борд-мемберам, адным з дырэктароў, і там таксама ёсць да чаго прыдрацца. Ёсць да OpenAI, дзе што ў іх спытаць, таму што яны там себе не вельмі добра паводзяць. Ілон Маск цэлую рекламную кампанію супраць Альтмана і Грэка Брокмана, другога сузаснавальніка OpenAI, запусціў. Літаральна там у інтэрнэце зараз Альтмана называюць скам Альтман, таму што Маск плоціць грошыкі, каб гэта ўсё тыражавалася. Ўсё дайшло до таго, што суддзя, якая гэтую справу разглядае, она просто сказала, што ведаеце, што даражэнькі, давайте-ка вы на час гэтай судовай справы не будзеце пісаць пра адзін пра аднаго нічога ў соцсетках і лічы, што там уводзіцца забарона. Усё гэта здаравенная Санта-Барбара. Нібыта Маск хоча вось топнуць ножкай, каб Альтман не ўдзельнічаў больш у кампаніі, а OpenAI просто хоча абараніцца. Але справа ў тым, што OpenAI, яна ў гэтым годзе хоча пайсці на IPO. Я не памятаю, мы распавядалі ці не. IPO — это калі кампанія становіцца публічнай, і акцыі можа купіць што заўгодна. Да гэтай кропкі імкнуцца ўсе буйныя кампаніі. У свеце штучнага інтэлекту да гэтай кропкі зараз імкнуцца Anthropic і OpenAI. І справа ў тым, што хто першы з гэтых кампаній пойдзе на IPO, зробіць гэту працэдуру, той хутчэй за ўсё будзе кіраваць штучным інтэлектам, таму што ён атрымае ўсе самыя галоўныя грошы, усе інвестары, усе людзі, яны звярнуць больш увагі на гэтага чалавека. Карацей, тут спаборніцтва гэтых IPO ідзе. І выглядае так, нібыта Маск, ён жа OpenAI не любіць, і ён праз гэты суд наўмысна зацягвае выхад кампаніі OpenAI на IPO, таму што яна не можа выйсці на IPO падчас судовай справы, бо гэта негатыўна ўздзейнічае на яе рэпутацыю, і IPO хутчэй за ўсё будзе вельмі дрэнна, а трэба наадварот там грошыкаў зарабіць. Таму і судовая гэтая справа выглядае не як нармальная справа, а як нейкая Санта-Барбара, дзе нібыта OpenAI кажа... Цырк, так. Цырк. OpenAI кажа, тут жа ўсё зразумела.
Потым Маск такі, ну так, усё зразумела, давайте паслухаем майго юрыста. Юрыст прыходзіць і кажа, што а вось тут яшчэ нешта ёсць незразумелае, давайте разбірацца. З іншага боку, кампанія, гэта адно меркаванне, што Маск просто хоча надакучыць OpenAI, каб OpenAI не выйшла на IPO. Як глядзець больш глобальна, там кажуць, што ёсць супрацьстаянне паміж Маскам і Трампам. Бо, можа, вы памятаеце, ведаеце, што Маск і Трамп, яны разам пачыналі. Былыя сябры. Былыя сябры, так. Калі Трамп прыйшоў першы раз да ўлады, Маск быў яго кансультантам недоўга. Калі Трамп прыйшоў другі раз да ўлады, Маск быў яго кансультантам доўга і нават стварыў цэлы падроздзел эфектыўнасці працы дзяржаўных органаў. Так. Потым яны разышліся вельмі гучна. Органаў, так, запісала. Разышліся вельмі гучна і вельмі дрэнна, і ў выніку зараз Маск з Трампам адны з самых уплывовых людзей у свеце, але яны не сябруюць адно з адным. І Трамп, як вы памятаеце, з'яўляецца ініцыятарам усіх гэтых забарон супраць антропіка, каб ось тое, што антропіку не дазваляюць працаваць з дзяржаўнымі установамі, гэта лічы, што трампаўская рыторыка. А ў сваю чаргу Маск надакучвае OpenAI. Такім чынам, нібыта Трамп намагаецца OpenAI прасунуць, а Маск намагаецца антропік прасунуць. Ось, канфлікт. Пры гэтым таксама, магчыма, калі вы працуеце ў IT, вы чулі, што OpenAI, прабачце, Claude і XAI, яны зрабілі дамову, і XAI, ці хто там, не веду, Маск, карацей, аддаў... SpaceXAI, так зараз называецца. Так, цяпер яны там... Вось, карацей, яны аддалі Клоду свой першы вялікі калосус дата-цэнтр, і цяпер, напрыклад, у Клода менш абмежаванняў. То вы можете больш пісаць кода з імі за тыя ж грошы. Вось, і гэта такая таксама цікавая тактыка, што Маск сябруе як бы з Амадэем і сябруе з Клодам. Два ўпловых чалавекі, Маск і Трамп, намагаюцца атрымаць уладу над галоўнымі інструментамі ўплыву на сённяшні дзень на людзей. Гэта правайдеры штучнага інтэлекту, OpenAI, антропік. Так. Выглядае на гэта, выглядае реально так. Выглядае, што без палітыкі ўсё роўна нікуды, калі вы на такім узроўні уплываў. А, каб гэта ўсё вы маглі спакойна прадумаць, мы вам распавядзем апошнюю навіну. Ты побачыў там слова будызм, таму... Так, ну адразу. Загавару пра спакой. Так. Але ж там зноў пра роботаў. Абажаю. Але апошняе ў этыцы, таму што і пра этыку таксама. Цікавостка з паўднёвай Карэі. Там пасвяцілі робата-манаха. То бок, у будыйскім краме. У будыйскім храме робота фактычна зрабілі монахам. 130 сантиметраў. Яму далі малітоўныя пацеркі, апранулі ў адзенне манаскае. 30 сантиметраў? Это рост, так? Ну так. Рост? Ну ты просто сказала без контексту 130 сантиметраў. А ты уже што? А ты уже в марах там сидзіш? Калі пачуў? Ну, я думал, што монахі яны павышэй будуць. Але гэта звычайна юнітры атрымліваецца. Але гэта робот-монахі. Робот-монах. А ты хацеў, як з гэтай, як который вялізны, который ў машыну ператвараецца. Як такі быў робот-монах? Не, ладно. Вы зараз реальны монах. Вы зараз скатваеце ў тое, што я пра Челіс падумаў, але я не пра Челіс падумаў. Я падумаў пра іншую... Я падумаў пра іншую мадэль ад кампаніі Unity. У іх ёсць два робаты. Метр 30, про які ты зараз сказала. Я просто не чытаў навіну, я думаў, што гэта іншы робот. Яны паказвалі А2 робота на прэзентацыі на алімпійскіх гульнях. Ён там быў у іх у выглядзе монаха. Мы про гэта, напэўна, нават распавядалі. Я калі пачытаў навіну, так, загаловак толькі, я падумаў, што гэта гэты робот, а ён буйны. І таму я спытаў метр 30, я падумаў, што можа я штось не так пачуў. Але, ну, хай Челіс. Окей, хай Челіс. Ты лёгка прыняў гэта. Челіс. Чакаю нашых праслухоўванняў прагляду. І каментароў. Так. Цікавых. Так, вось, 130 сантиметраў. Ребята. Ён прайшоў цырымонію пасвячэння, атрымаў 5 будыйскіх прынцыпаў, як яму сябе паводзіць. Сярод іх не шкодзіць, у тым ліку іншым робатам, не падманваць, не перазараджацца. Гэта аналогія з
з людской схільнасцю да празмернасцяў, як, напрыклад, ужывання алкаголю і жарты А, пра не. чэлюсты, Лёша. Не перазараджацца, в сэнсе не зараджацца зашмат, то бок так, каб толькі хапаў. Трымацца. Так. Межу. Ага. Межу. Вось, а навошта? Таму што нібыта будызм губляе папулярнасць, і таму неяк трэба яе вяртаць, прывабліваць моладзь, і не толькі. Нібыта толькі каля 16% насельніцтва лічаць сябе будыстамі, сярод людзей 20+ гадоў толькі каля 8%, і вось яны спрабуюць неяк вярнуць гэтую цікаўнасць, яны там і соцсеткі выкарыстоўваюць, і мерч прасоўваюць, і такія вось сучасныя ребяты. Мы пра гэта ўжо таксама гаварылі, так? Рэлігійныя плыні звяртаюцца да Не, трошкі шаі, так сродкаў. казалі, так, што нават вось і антропік будысты наймае рэлігіёзных людзей, якія размаўляюць з мадэлямі і глядзяць, наколькі яны маральныя. Мгм. Таксама Ну, вельмі тут раю так. паглядзець відос. Там жа ёсць відос, вельмі цікавы, дзе гэты робот сапраўды ідзе, дзе з ім размаўляюць. Гэта таксама... І ён прям у адзенні манаскім. Але тэхнічна ён вельмі просты, так пішуць, так што я не ведаю, Лёша, ці гэта той робот. Той. Да, я паглядзеў. Гэта То бок яму цяжка пакуль складаць далоні ў жэст малітвы і іншыя задачы выконваць. І як быццам пакуль што няшмат патрабуюць ад яго, каб ён... Няшмат трэба, каб быць будыстам. Адзін раз выйсці, і все. Я думаю, што гэта все, што ад яго патрабавалася. Так, і Каб завяршыцца. трошкі каб трошкі па навінах пахадзіла гэта ўсё, і людзі прыйшлі. Але Добра. нібыта больш глыбокая ідэя там таксама ёсць. Что доброе, чакая недобрая мне тут такая. Я тут яшчэ хочу высказацца. Это же этика, мы ж про этику не поговорили зусім. Па-першае, мне вельмі нагадала гэтая гісторыя Пентаквантар. Артём, вітанкі. У Артёма ёсць кніжка Пентаквантар, беларускі кіберпанк, вельмі шуковны. У яго там адзін з галоўных герояў, ён якраз такі будыст. І там будызм вельмі падобны вось на тое, што у нашай навіне. Там будысцкая царква, яна пачала камерцыялізаваць сваю дзейнасць, каб проста мець грошы на ўплыў на людзей. І плюс яны выкарыстоўваюць робатаў. Але яны выкарыстоўваюць робатаў як дапаможнікаў. Ну, там усе іх выкарыстоўваюць. Таму мне вельмі спадабалася. Я такі, нічога сабе. Наш свет, Артём Шуканаў быў прарокам. Атрымліваецца, бо ён гэта перадбачыў. А па-другое, я чамусьці падумаў, што гэта дзіўна. У этычнай рубрыцы нашай і не нашай, ва ўсіх этычных рубрыках, калі я ў сябе ў лекцыях там нешта пра этыку распавядаю, я заўсёды намагаюся людзей вывесці на тую эмоцыю, што давайте мы з вами задумаемся, а што будзе ў свеце будучыні, дзе мы вось будзем жыць з іншым відам, які, можа быць, будзе фізычна ў робатах, але гэта будзе ты самы AGI, да якога ўсе імкнуцца. Я хачу, каб людзі пра гэта пачалі думаць, але я бачу, што паказваць прыклады, што ну вось там ваше дзіцё закахаецца ў AGI, гэта вельмі далёка ад чалавека. Людзі звычайна гэта не могуць на сябе спраектаваць, гэта фантастыка. А тут нібыта крышачку іншы падыход. А уявіце сабе, што не будзе робатаў на вуліцах, не будзе робатаў у вас дома, але робот будзе ў царкве. Ён не будзе святаром, ён не будзе там, не ведаю, чытаць гэтыя псалмы і ўсё астатняе. Гэта будзе просто там нейкі робот, які, не ведаю, будзе свечкі ставіць. Але мне падаецца, што праз цярплівасць рэлігіёзных людзей, праз тое, што праз талерантнасць, не цярплівасць, талерантнасць, робаты ў царкве ці ў монахаў, яны з'явяцца значна хутчэй, таму што людзі просто будуць такія думаць, ну окей, думаць, гэта рэч, яна дапамагае там нам лепей вось нашу веру несці. І мне падаецца, што праз рэлігіёзнікаў у гэтым плане, я падумаў на хвіліначку, роботы змогуць у гэты свет прыйсці. А уявіце сабе праз 1000 гадоў, калі мы пазабіваем адзін аднаго, ці нас пазабіваем, ну ладно, калі штосьці з намі можа і здарыцца, як здарыцца, то будуць робаты, будысты, якія будуць несці легенды ці нашым унукам, ці іншаземцам, каму заўгодна пра тое, што калісьці былі такія вось людзі, яны іх абслугоўвалі. Гэта вельмі, дарэчы, падобна на кніжку «Горад» Саймака. Там таксама такая ідэя была, там толькі сабакі былі. Ты можаш былі робаты, аддаць якія гэты неслі сюжэт легенды Артёму або сабакам. сам напісаць.
Ну вось гэтая Ну, думка, зараз што сюжэт прыдумваеш. роботы да нас прыйдуць праз царкву, я пра гэта ніколі не думаў. Гэтая навіна мне вымусіла пра гэта задумацца, што царква прынясе да нас у супольнасць роботаў як роботаў. AGI як AGI, не як просто нейкі інструмент, ну, які ні для кого не зразумелы. Разумееце? Гэта ж будзе просто вынос мозга, як царква прыме роботаў хутчэй, чым супольнасць вось гэта светская. Царква, Добра, якая, як прабачце, яна яшчэ там прыме хутчэй? Ну, простое, што гэта просто зручней там наймаць гэтых роботаў для того, каб яны дапамагалі, таму што святароў мала, і роботы хай будуць там дапаможнікамі. Просто таму што царква губляе сваіх карыстальнікаў, сваю аўдыторыю, сваю паству. І праз роботаў яна просто будзе... Сваіх авечак. Так. Яна нібыта будзе жыць на плаву, заставацца на плаву. Без роботаў яна не зможа гэта рабіць. Я зараз скажу пра глобальную царкву, не пэўна пра якуюсьці. Яна будзе вымушана гэта рабіць. Плюс талерантнасць, рэлігійная талерантнасць. Хай роботы будуць не божымі там якімі стварэннямі, але тым не менш. Блин, ну все ж таки у царкве лишь чалавек у цэнтры. Хай застаецца ў цэнтры, роботы-дапаможнікі. Яны просто дапамагаюць. Яны як гэтыя бабулькі, якія свечкі прадаюць, але яны не будуць на цябе гаўкаць і гыркаць. Яны будуць просто свечкі тебе прадаваць і яшчэ штосьці добрае Пачакай, у казаць. чым дапамога патрэбна? Як ты ўяўляеш царкву, што там аж столькі працы і там няма каму свечкі прадаваць? Ну, са свечкамі дрэнны Нейкі- прыклад. Окей, ремонт рабіць, напрыклад. Я не ведаю, А рэстаўраваць. будаўнікі што будуць фрэскі. рабіць? Нема будаўнікоў у царквах. Ну гэта чалавечая праца. Так от царква наймае людзей, якія Грошай не гэтым хапае. займаюцца. Не хапае чалавечага Ну, У царкве няма грошай, камон. Слухай, у каталіцкай ёсць. Окей, у каталіцкай ёсць. Я ведаю, што у нас у праваслаўных гэтых храмах творыцца ў Беларусі. Там літаральна няма каму працаваць. І, я не ведаю, можа там грошай шмат, куды надзяваюцца, але роботы тут могуць дапамагчы. Лёша про тое, што людзей, якія ходзяць у царкву ўсё менш, так? Так. Рэлігію хочацца некаторым людзям. І моладзь можна прывабіць. Глядзіце, моладзі скажуць, а у нас у царкве роботы ёсць. І моладзь такого нічога сабе. Дома мне там чатам GPT забараняюць карыстацца, а тут хоць на робота можна паглядзець. Не, так гэта нейкі вельмі павярхоўна. Моладзь не гэтым трэба прывабліваць. І не роботы павінны трымаць людзей. Якая розніца? Яны прыйдуць на робота паглядзець, а гэты робот ім Біблію будзе распавядаць. Яны будуць фонам упітваць гэта. У гульнявой форме. Это можа быць так, это можа быць у гульнявай форме ці нешта такое. Ну, цікавая думка, Лёш. Это на падумаць, калі шчыра. Я нават прачытаўшы гэтую навіну, у меня такіх думак не ўзнікла, калі шчыра, што гэта мне падаецца, што ведаеце, гэта такая аднаразовая штука, так, каб папіярыцца, але сапраўды цікава, бо роботы прыйдуць аднойчы паўсюль. То бок яны будуць прыбіраць, запраўляць мой ложак, прыбіраць пакоі, мыць унітаз. Я захачу хвілінку спакою пайсці ў касцёл, прыходжу туды, і там робот мне свечку падае. Ну. Цудоўна. Ведаеш, розніца ў тым, што як ты захочаш пакою ад роботаў, ты можаш просто сказаць роботу пра гэта, і робот просто пойдзе ў 1000-кіламетровую, не ведаю, паломніцтва, каб табе не замінаць. А як ты чалавеку А яго будзе свядомасць, і ён не захоча. Не, у яго будзе свядомасць, ён не захоча. Ён скажа: Эмілія, хачу быць з табой вось побач заўсёды. Это называецца дзіця. Ну все, тады вам трэба... Гэта называецца муж. Муж, так. А поесці можна? Добра. Ребята... І заліваеш 95-й. Цікавая тэма. Таксама раім яшчэ раз паглядзець відэа, дзе насамрэч гэты робот сапраўды паказваецца ў храме. А мы з вами будзем паціху сканчваць. Вось, давайте, калі ласачка, выправім памылачкі. Калі Эмілія падрыхтавала верш, зачытаем верш і на гэтым будзем развітвацца. 1:54:30 на дадзены момант у нас, таму думаю... Що не даволі павольна, що мне спадабала, нават не гналі, амаль што. Нават не гналі, так. Тармазілі, то бок, ці ў меру? У меру, не, класна, класны тэмп. Ну что, помылки, давайте я почну, а то все Эмилия там починает. Не, конечно, я себе не записывал, Давай. Навушники те слухалки, родненькие мои, давайте уже вызначимся, белорусам всем распавядзем. Пачакай. Можа, тады ты возьмеш кавалачак з выпуску прыкладна там 2 назад, выражаш і уставіш яго, бо праект... Не, мы будем кожны раз паўтараць адно і тое ж, як з учыючы з усім астатнім. Навушники мне пасуе тое і тое. Давайте вы скажите сваё меркаванне і поедем далей. Пофіг. Мне таксама пасуе тое. У каментарах. А правільна, з пункту гледжання літаратурнай мовы цяпер, правільна навушнікі.
Але Навушнікі. калі слухаўкі хтосьці ўжываюць. А слухаўкі гэта ж паланізм, так ці не ў Это Польшы польская. слухаўкі, так? Так. Окей. Так. Можна сказаць у нас ты права ці ты правы у тым сэнсе што ты маеш рацыю, напэўна не, маем рацыю, так? Лепш сказаць, маеш рацыю, але я сустракала ў тэкстах нібы літаратурных такую фармулёўку яна ёсць. Окей. Але мне, канешне, прыемней сказаць, маеш рацыю. Як што не абавязкова адказваць, нам ўсё ў каментарах напішуць, я просто выпендрюсь. Добра, не адказваць. Не адказвай, канешне, ты ў нас па мове. Трапіць ці патрапіць, у якім выпадку што мы выкарыстоўваем? Вось мне гэта нейкі хай-левел. А ты ў якім кантэксце? Патрапіць у сітуацыю ці трапіць у сітуацыю, трапіць на месца ці патрапіць на месца. Я думаю, так і так можна. Гэта проста нейкі як быццам бы часовае адрозненне лёгкае. Так, окей. Я так Глупы гэта я, таму што дурны, незразумелы, неразумны, бязглузды, недарэчны. Ці можна, напэўна, глупы нема у нас такого слова, так? Не, будзе яно. Будзе? Ну, тады Так, я так. не глупы. Заправляюць краваць, прыбіраюць ложак. Ці заправляць ложак таксама можна? Напішыце нам, калі ласачка. Напішыце, калі ласачка, чым закрапляюць фотаздымкі, калі іх дастаюць з ванны. Таму што... Што? Прышчэпка. Ну, я не ведаю, чамусьці мне слово прышчэпка. Ці ў нас в беларускай мове прышчэпка Не, гэта і вакцына, і прышчэпка. Прышчэпка. Бельявая, записывай. Бялізнавая. І яшчэ цікавы момант. Ты сказала, Эмілька, рэмень. Это так кажуць, так? Рэмень. Не рамень, а рэмень. У мяне ёсць рэмень. Так, націск туды. Як спіна. Тут нават не пра націск, а пра літару. Я заўсёды думаю, што рамень. Ну, рамень, раменне. Не, рэмень. Гэта рамен з мяккім знакам. Рамен гэта амен, гэта з вашай там. Добра, дзякуй, Лёша. Пачакай. Ведаеш, вось пра рэмень слоўнік сучасны, праўда, але рэмень, так, але і варыянт рамень таксама падае, таму калі мы кажам раменне, там таксама можа быць і і а, рэмення, заўсёды гучыць неяк дзіўнавата. Раменне. Ці няма такого слова, я выдумаў, што пусціць песню. Ладно. Добра. Все, перадаю гэты мячык таксічна-нетаксічнай рубрыкі ось туды. Уверх. Таксічную рубрику назвала. Бо я і так Таксічна-нетаксічна, я сказаў. А у мяне менш, я толькі вось пра слова данос глянула тэрміналогію права. Цікава было таму бачыць словы данос, так яно і падае. Уданне і навод. Навод. Гэта Навод, добра. А уданне адкуль? Уданне. Ну, видиш, можа, як выдаць вось з адтуль. Окей. Але трэба паглядзець, якого года гэты слоўнік і наколькі там актуальна будзе. Але цікава, што ёсць. Іск, позва. Ну і учы таксама сёння было. Ну, позва вельмі лёгка памыліцца. Позва. Я скажу, таму што позва і похва вельмі падобныя. Я хочу сказаць позва, але мяне заўсёды спыняе тое, што это падобна на іншае слово, якое я не хочу казаць. А што тебе палохае ў слове, которое ты не хочаш сказаць? Ці мы здзіўленыя не асабліва. Ну, не ведаю, гэта нешта ірацыянальнае пакуль што трэба прызвычаіцца. Добра, Лёша, подлеток, 16 год. І што яшчэ было? Ну, все, больше нічого не списала. А ты сказала, учыючы было, а дзе было? Дэфіішчы, напэўна. Наймаючы менеджер, напэўна, у гэтым кантэксце. Менеджер, які наймае, менеджер. Вершы. Нам бы яшчэ даведацца ў мінулы раз, які быў штучна-інтэлектуальны, які не. Ніны Аксёнчык, ён гучаў так. Грушка апалена громам, як тая панад Дняпром шырокім, з караткевічавых каласоў пад сярпом тваім, быццам ягонае сэрца, поўнае болю і трывогі за нявесту сваю, Беларусь. Гэта верш Ніны Аксёнчык. Другі верш, а каласы пад сярпом тваім, боль і любоў, Беларусь, як нявеста ў тумане.
і сэрца яго жыве ў кожным нязломным змаганні. Гэта штучны інтэлект. Блин. Ну, не дрэнна штучны інтэлект напісаў, насамрэч. Там Я вельмі не добра здагадаўся. так зарфмавалася. Ну, Вось. Дзякую ўсім, хто напісаў. Так, а сёння мы будзем... Будзе. Будзе верш, не? Будзе? Под настрой. Сёння можна просто под настрой. Давай, тебе сёння настроіш, такі вельмі цікава паслухаць, як ты будзеш зараз Маяковскага чытаць. Пря. Сённяшні першага красавіка ўжо. Час Маяковскага так. прайшоў разам з часам Цветаевай і Ахматовай. Разам з Подарунок. часам. Мгм. Пад настрой верш вельмі чалавечы тады будзе, раз ужо я сёння так шмат. раз уж ты роботаў сёння лаяла. чалавек, правильно? А праз год, Яўген, ты заўсёды кажаш, паглядзім праз год. Паглядзім праз год, паразмаўляем праз год. Ну добра. Будзе Аргор Барадулін. Усынаві наноў блудных сваіх сыноў. Узнаві нас, спыні сваё абурэнне намі. І вярні тыя дні нам і нашай зямлі, калі мы з сабою былі. Мы зараслі лясамі хлусні. Пачуй нас і пакарчуй пакоры нашыя пні. Схілі спагады, аблокі і нашы крокі да прорвы спыні. Аслані даланёй да брыні, ахіні плашчом вышыні. Хай спрахне наш страх і патоне ў вірах палон і праклён чужы. Зняверлівых ад нас адмяжуй. Памяркоўнасць нашу на крыжы укрыжуй. Дзякуй. Усім, хто даслухаў, як заўсёды. Так, дзякуй, што даслухалі ці даглядзелі нас до конца. З вами быў падкаст «Галасы пацярпом шаі», 24 выпуск. Калі ласка, паставьте нам падабайку, подпішыцеся на наш канал таксама, каб вы бачылі новыя выпускі. І пабачымся і пачуемся праз 2 тыдні. Паку! Дзякуй. Да сустрэчы. Да, Бывайце. Побачення.